Вітаю усіх. Зараз я ще трохи до налади. Тому що я не чую ні холери. Так, во, пішло. Все, у мене є гук. Чудово. Вітаю усіх. Вітаю Регана, вітаю Фей, вітанки вам усім. Я сподіваюся, у вас усіх усе добре. Ми сьогодні далі протягуємо Divinity Original Sin 2, ми будемо протягувати його і проходити повністю. Основне, що я сьогодні думаю, ми чим займемося, у нас у історії ми апошні чим займалися, гэта па сутнасці закрывалі тыя пытанні, тыя часткі мапы, якія мы не мелі нармальнага доступу. Таму што ну, просто не цягнулі, былі занадта высокія ўзроўні для нас, і у нас не хапала рыштунку нармальнага. Пасля таго, як мы закупіліся рознымі рэчамі, розным рыштункам, у нас у выніку ўся задача стала даволі трывіяльная, ну, параўнанні з тым, што было. Я сёння планую наведаць старажытную ў склепе, якая была, якая ваншотила нас, так? Так. Дзе у нас? Мы тут, мы з ваўкалакалакам разабраліся. Давайте пойдзем на могілкі. На могілках пашукаем тую андед, якая ну, шукала сабе скрутак, кніжачку на выбухі целаў. Вось, давайте просто пробяжемся, пошукаем, дзе яна. Ваўкалака-лака. Ваўкалака-лака. Так, я яшчэ сабе губы наладжваю. Ёсць. У выніку, тут павінна быць дзесьці андед, жанчына, якой не вельмі падабалася быць андедам. Дзе яна можа быць? Можа быць, яна пайшла да гэтага чэла, які ў маёнтку. Дарэчы, яго таксама варта было бы наведаць. Можа быць, яна ў яго там? Не, я не бачу на могілках. Яна не удакладняла таксічная пані? Не, яна нармальная. Это ж тая, якая, типу, кнігамі гандлявала і не хацела з чорным колам мець нічога агульнага. Так што, ў прынцыпе, даволі адэкватная. Это мае сэнс, я б таксама не ждаў нічога агульнага мець з цёмным колам. Ну, я не бачу ніякіх слядоў яе. Можа, яна ўсё ж такі не тут? Есть такая верагоднасць. Калі не, то мы просто пойдзем далей, і потым я, можа, падгляджу ў інтэрнэце, куды яна падзелася. Вось гэта мяне цікавіць. Хуфар гэты. Пра яго мы нічога не ведаем. Дух яшчаркі. Burning the body of kin. It turns. The chest before you. You hear a deep rumbling. The chest responds. Так, нам не хапае. The chest before you. You hear a deep rumbling. This chest recognizes Consul Zara as master. Гэты куфар распазнае консула Зару як майстра. Распавядзе яе словы альбо верні мяне ў полымя. Так, перакананне можна зрабіць, але, блін, я не думаю, што я пераканаю, насамрэч. Від з мемарі нічога гэтага няма. О, а што калі я за нашага Фейна прыму ў облік? Давайце-ка спрабуем. Вось так. 5 новых здольнасцяў, ператвараемся ў яшчура. Ну. У яшчура ператварыліся, размаўляем. Паспрабуем. Вось. І зараз праз інтэлект. Атрымалася.
Consul Zara would rather see her ashes in the wind than her treasure in the hands of an ape. А чому? Я ж не малпа. Чому? Скажи слово консула Зари, патлумачыць ёй, што яе майстар мёртвая. Калі яна не аддасць свае скарбы, нейкая малпа можа забраць іх. Так, консул Зара лепей бы побачыла, каб яе попел развеяла паветрам, чым яе скарбы бы трапілі ў рукі малпы. Please honor her. Вось пераканалі, добра. Ну і я так разумею, я трошкі занадта позна ўжо сюды прыйшоў. Мы благі бард. Ну, у нас па краху перакананне з'явілася з часам. Вось проста гэта ўжо штукі на 11 ўзровень, гэта ўжо не аб чым. Ну, реально, прям 11 ўзровень гэта прям несур'ёзна. Таму гэта ўсё на продаж. Ну да ладно. У любом выпадку дадатковы досвед гэта добра з неадкуль. І можна обратно апрануць свой папялюшак. Там. Есть. Добра. З гэтым разабраліся і квестик скончылі, атрымліваецца. Давайте тэлепартнемся вось сюды, і гэта наша дарога. Мы зараз... я, можа быць, магу і так неяк. У Black Pits. Так, я магу просто трапіць у Black Pits. Не? Брамы... Вось, руднікі. Black Pits. Во, значна прасцей. Карацілі сабе дарогу. Вітаю, пробую, вітанчыкі. Так, ідзем на ўсход, гэта адсюль. Альбо наадварот. Так, вось так. Я магу ўжо, ў прынцыпе, адразу пратыркаць туды. Мы зараз паспрабуем паразмаўляць, хто памятае, можа, далёка не ўсе памятаюць. Тут, у рудніках, мы праваліліся вельмі глыбока і дабраліся да старажытнай грабніцы. Грабніцы прям часоў, калі Фейн быў жывы яшчэ, то бок вось так настолькі старыя. Справа ў тым, што была старажытная раса, і Фейн, за якога мы гуляем, шкілет, ён належыць да гэтай расы. Вось толькі ёсць нюанс у тым, што ён як бы стаў мёртвым, не мёртвым, і жыве зараз ну, такім выглядзе, якім ёсць, так? Але яго раса, па сутнасці, стала багамі, 7 з яго расы сталі багамі для наступных рас. То бок, гэта настолькі старыя падзеі, што гэта проста кабзда. Вось, і вось гэтыя богі, можна сказаць, яны ўзнясліся, але з-за таго, што тады была вайна, некаторых яны са сваёй ж расы заперлі. І вось у грабніцы зараз, вось тут, у гэтай грабніцы старажытнай, знаходзіцца запячатаная адна з нашай расы якраз такі, якая не вельмі шчасліва будзе нас пабачыць. Яе ўсе ахоўныя механізмы мы знялі, нават з ёй пазмагаліся, проста што яна занадта складаная была для нас, таму мы проста захаваліся перад тым, як адкрыць грабніцу, і пайшлі адсюль нахрен. Вось, таму прыкладна такі расклад. Дарэчы, Лойс можна было бы неяк крыніцу мне і вярнуць да таго, як мы будзем змагацца. Можна было бы яшчэ пашукаць які-небудзь спосаб. Тут няма нейкага лішняга, нейкай яшчэ крыніцы. Не бачу. Ну ладно. Давайте зараз паспрабуем, мы паспрабуем дамовіцца. Пры маёй любові да шопінгу і прыгожага рыштунку ў першым ведьмары з ягонымі двума карткамі была свая прыгажосць. Карткамі? Двума курткамі была свая прыгажосць. Ну, ў сэнсе, што самыя, типу, пачатковыя, без неабходнасці апранаць, ну, типу, не апранаючы штосьці больш крутое. Вось она. Вечная Аэтера. Блин, я не памятаю ўжо дыялога, таму давайте паразмаўляем па новай. Істота глядзіць на вас зверху ўніз, дрыжачая. Яна выбралася з саркафага, быццам бы так, што быццам бы забылася, як рухаць сваімі канцавінамі. Яна паварочваецца да вас, і вы бачыце твар, які пакрыты выгравіраванай маскай. Па-за не рухаючымися вуснамі вы чуеце скрыгочучы голас, які размаўляе ў мове, які вы баяліся, што ніколі больш не пачуеце. Фейн?
Не, гэта немагчыма. It cannot be. Глядзячы каваным, ён размаўляе на мове вечных. I missed it so. Мне так I spent millennia wishing мне яго for так не it хапала, over я again. правяла But I escaped to тысячагоддзі, find your жадаючы lifeless пачуць, arm. каб на ім размаўлялі зноў. Але вось я збягаю і чую твой змяіны язык. Better to have stayed locked in that box than Лепей bandy заставацца ў words гэтай from a скрыні, чым перакідвацца словамі з чалом, як ты. Deep inside, you can feel Amadia stirring. Something about this has her Ты unsettled. глыбока вы адчуваеце, як Амадія варушыцца, штосьці, што прывяло яе ў неспакой. You don't know, Ты ж не ведаеш, do так? you? You have no concept of what У цябе you have нават done. няма ніякага канцэпту таго, што ты знарабіў. Сказаць, што ты нічога не зрабіў, акрамя таго, як правіў стагоддзі у пакутах у клетцы. And it was more than you deserved. І гэта было значна лепей, чым ты заслугоўваў. Our people are gone. Нашых людзей Because больш of your няма. war. З-за тваёй вайны. Because of you. З-за цябе. The goddess inside you jerks violently. She's Багіня trying to ўнутры take цябе control. She's ўздрыгвае trying to жорстка. speak Яна through your спрабуе mouth. перахапіць кантроль, яна спрабуе размаўляць скрозь твае вусны. Глядзець на яе шакаваным. Якая вайна? Я не пачынаў ніякую Do вайну. not preach to me, Roach. Ой, не выбачайся перадо мной, You have no idea. No idea of the таракана. hell У цябе you немає brought us ніякага all. уяўлення, які ад ти прынёс нам усім. Despite your best efforts, your mind returns to that day. Негледзячы на ваши самыя лепшыя спробы, ваш розум вяртаецца ў той дзень, шмат эпох таму. Твоё адкрыццё з стварання гэтай Вейл, як яна? Валюма, вось, валюм. Давайте тут пра канцэпцыю света, калі я ўсё правильно памятаю. Сам сусвет, гэта па сутнасці у акіяне, ну, па тыпу ёсць матэрыяльны сусвет, і за межамі сусвета ёсць, як бы ён аддзелены ад хаоса, па сутнасці, бездані. Вось, і абаронены ён літаральна вось гэтым валюмом. Вось момант стварэннем валюма, ён тыпу быў як абарона, але кароль спрабаваў скарыстацца гэтым валюмам, каб атрымаць сабе сілы, там што ён магутны, і выцягваў сілу з самого валюма. Так, вось прыкладна такое. Ваше адкрыццё валюма стварэння, тое, як вы прыйшлі да караля, яго адмову, тое, як вы звярнуліся да семерых лордаў, незадаволенасць караля. Ты думаў, што нічога не адбудзецца. Ты сапраўды думаў, што лорды будуць задаволеныя, каб пакінуць гэтую сілу некранутай? Не, яны закрылі яе. Яны паўсталі супраць караля і абвясцілі сябе багамі. Ты вычуваеце, як багіня Амадія, як гэта, абарончая lash out defensively. Карцей, ну, злуецца ўнутры, жадаючы выказацца. Яна вельмі незадаволена гэтым. Так, сказаць, што гэта не наша, мы ў гэтым не вінныя. Мы проста спрабавалі падзяліцца ведамі, даведацца сакрэты сусвета. Гэта нікога іншага віна, акрамя тваёй. Твой кароль сказаў табе не шукаць запрэтных ведаў, але ты ўсё яшчэ працягваў. За цябе, чакаць-ка я... Ну, тут просто не было опцыі, там, канціню просто. Як она трапіла ў турму, я так разумею, она адказвае на гэта. За цябе мяне кінулі ў турму за тое, што я спрабавала выправіць твае памылкі. Таксічная пані. Ну, не-не-не. Гэта дакладна, гэта таксічная. Так, давайте-ка я одну рэч толькі зраблю, я сабе паставлю, каб мне чапку лепей было бачна.
М-м-м-м-м. Вітаю, мегапозерські вітанчики. Так. At this, Amadia surges forward. В гэты She момант seizes control Амадія of the рвецца dwarf наперад. and starts to Яна move of its own accord. перахапляе кантроль над вашай сківіцай, і яна пачынае рухацца сама па сабе. You were imprisoned here for your blasphemy, for your sins. Цябе кінулі ў гэтую турму за твае бласфемі, як же ж слова-то перакладаецца, та? Як гэта? Парушэнне святых правіл. Карацей. За твои грахи. Lady Amadia? Леди Амадия, You're... вы you захапілі possess яго? him. Вы Have you палі fallen настолькі so нізка, far што that вы you seek шукаеце shelter сховішча within ўнутры that? гэтага? Silence. It Маўчы. is your king who Гэта fell. твой кароль паў. I flung him into the Я void кінула along яго ў with бездань every разам з other усімі The вечнымі. power you cowards refuse to pursue І has сілу, made якую me a вы god. баязліўцы адмаўляліся пераследаваць, зрабіла мяне богам. You threw them to the Ты кінула void. іх у бездань? Fane understands. Пэнд разумее. Ён разумее, што веды не маюць межаў. Curiosity cannot be Што зацікаўленасць немагчыма звязаць ланцугамі. Нахрен яе. І літаральна богі проста кінулі ўсю расу вечных у гэты самае. Па версіі Амадзі, гэта там кароль тыпу сабе збіраўся забраць сілу, і вось які ён злы, і вось гэта ўсё. Але яна зараз сама яшчэ і кажа, што яна ўсіх, калі адбылася сутычка паміж сям'ю лордамі, якія атрымалі сілу з бездані, яны яшчэ і выкінулі ў бездань усю расу вечных. Карацей, у прынцыпе, пачварам бездані яны могуць проста з'яўляцца рэальна прям пад кантролем таго ж караля, і вось гэта ўсё. Нахрен я згодны, Аучпат, я вітаю. Так. У ярасці перахапіць кантроль. Мы не разумеем. Я не разумею, яна слусіла табе. Кароль не знішчыў вечных. Гэта богі зрабілі так. Багіня адбіваюцца, спрабуючы перахапіць кантроль, але ваша хватка крэпкая. Вы чуеце голас, які прабіваецца ў вашу галаву. Не, спыніся, дай мне дагаварыць. Of course she lied. Вядома, яна How could you слусіла. ever trust a word from her twisted lips? Як ты мог увогуле даверыцца любому слову з яе вуснаў? Liberation. Магчыма, яна прыкінулася, што была вельмі задаволеная тваім вызваленнем. Did she say that you were special? Яна сказала табе, што ты That you would be асаблівы, anything other than a slave? што ты штосьці большае, чым раб, ты ідыёт. Not that it matters. Але I гэта не sense the важна. king, Я and I адчуваю can караля. sense his desire to see you destroyed. Я адчуваю яго жаданне пабачыць цябе знішчаным. Мне нават айтерн для гэтага не патрэбны, каб перамалоць цябе ў пыл. Так. Сказаць. Ёсць тры варыянты. Першае, пасмеецца з таго, што Айтеран свой вынаходніцтва яна называла сваім жа імем. Другое, сказаць, што не, тлумачыць, што вам не патрэбна змагацца, мы можам працаваць разам, можна паспрабаваць знайсці іншых. Трэцяе, як гэта здзівіцца, кароль, гэта немагчыма, пра караля давайте. Я у папярэдні раз, по-моему, браў другі варыянт, але я ведаю, бойкай ўсё роўна ўсё скончыцца, але мне зараз цікава пра караля. I will not be lectured in possibility by such a small mind. Я не буду слухаць лекцый аб магчымасці ад такога маленькага розуму. Немагчымая была моя спецыялізацыя перад тым, як семера запячаталі мяне тут. Маё апошняе стварэнне апошняе стварэнне было асабліва карысным. Прылады здольныя забіваць вашых багоў. Нават я атрымала яго тут паблізу, з гэтых самых пячорах. Хаця я магу адчуць яго дыстанцыю. Ён зараз у руках іншага. Магчыма, яны карыстаюць яго, каб пазбавіцца ад семерых здраднікаў ад усёй святасці, як я і спадзявалася. Вітаю, Тэнчык.
Мы ідыёт, але гэта не нагода. Ну, тыпу, магу я быць ідыётам сваім чынам? You can feel a cold fear settle in Amadia's heart. Вы адчуваеце, як ціхі жах збіраецца ў сэрца Амадіі. Яна збегае ўнутры вас і зварочваецца ў абароне. I have spent too long alone. Я правіла занадта часу адна, і зараз адзіноцтва гэта адзінае, што я магу шукаць. Дзякуй табе, дзякуючы табе, Фейн. Вітаю, Машніцкі, вітанчкі, вітанчкі. Блин, ну, я не думаю, што мы можам прям яе пераканаць, але я нават ужо і не жадаю яе пераконваць. Першае, сказаць, што, магчыма, яшчэ не занадта позна, магчыма, ёсць яшчэ час, спосаб, як абвярнуць усіх назад. Другія, не, мы ў гэтым не вінныя. Мы не ждалі, каб штосьці з гэтага здарылася. Ну, правильно, блин, калі за цябе ўсю расу твою ўжо знішчылі. Так, прашаптаць, што нам шкада, нам вельмі, вельмі шкада. Сказаць першае, што, магчыма, яшчэ не позна, магчыма, ёсць спосаб вярнуць усіх назад. Ужо было занадта позна ў тую ж самую секунду, калі ты пачаў размаўляць з 7 лордамі. Было занадта позна з моманту, калі ты здрадзіў нашаму каралю. Ты адправіў нас на гэты жудасны лёс, Фейн. Усіх нас адправіў у гэты ад. Спачатку я зламаю твоё цела, а потым я знайду сваё стварэнне і адпраўлю тваіх клятых багоў у самую тую же яму, якую яны кінулі нашых людзей. У гэты раз Амадзя не рэагуе, але вы можете адчуць халодны жах, які сціснуў яе. Хопіць размаўляць. Самы час табе вярнуцца ў магілу, здраднік. Ну... Ну, варта было, як я рабіў, размеркаваць усіх. Штосьці яна яшчэ зробіць? І ўсё, пункты дзеяння скончыцца? Я спадзяюся. Не скончыліся. Ау. Яна скрала крыніцу з Іфана. Ну, зараз яна не ваншоціць хаця б. То бок дагэтуль гэты сабака, ён поўнасцю ваншоціў персанажа аднаго. Так. Так, і няхай ён сканцэнтруецца на ёй. Мімо. Окей. Ну вось, і паўчка не ваншотуюць, ну зусім іншае адчуванне. Так, далей. Чым больш навокал, тым больш пашкоджання. Бяром. І праварот зараз. Далей нам патрэбна лячэнне не тое, каб дапаможа. Давайте магічную броню на ўсіх паблізу. І гэтыя чэлы навокал, яны бы, іх бы ўсіх маланкай. Бам! Цудоўна. Яна нават адступаю. Ау. Ну, гэта праблема. Это ваншот усёй групы быў зараз. Ладно, у яе такія законы ёсць. Першую так, я, па-моему, нават альбо праходзіў, альбо большую частку праходзіў. Але гэта было даўно, і я не памятаю сюжэт першай часткі ўвогуле. Давайте загрузімся перад размовай і размяркуем персонажаў, таму што вельмі неўдала. Яны калі ставяць групай, яна сваім заклінамі проста імгне на мяне раскідвае. І вітаю, Майкл, вітаночкі.
Я першую памятаю настолькі абрыўкамі. Ну, типу, сюжэт галоўны я абсалютна не памятаю. Прям 0. Я памятаю мелкія ўсполохі. Памятаю, што было весела яшчэ. І мелкія гісторыі. Прям, ну, мы з сябрам праходзілі у дваіх. Было весела. Так, вось тут захаваемся, каб не размяшчаць зноў. Магчыма, мы ўсё ж таки прыйдзем да яе трохі пазней. Я не думаў, што яе... Ну, тады мяне ваншоталі значна хутчэй, нават на першым ходзе там просто матэматычна не атрымлівалася, калі кожны сабака, ну, яе міньён, па сутнасці ваншотаў персанажа, любога майго. Гэта было прям нешчыра абсалютна. Немагчыма было з гэтым нічога рабіць. Зараз нейкія шансы з'явіліся, але пакуль не выглядае добра. The creature looks down from its perch, trembling. It crawled out of that sarcophagus from behind. Так, зараз. I missed better to Путенька admit you скіпаємо. have no concept of what you've done. I am taught a war. The goddess inside you jerks violently. She's trying. Do not. Despite Did you know? you feel the goddess Amadia lash out defensively inside you. She's not It's no because of at this. You were in Lead. silent. You. Thane understands. He understands that The goddess. Of course. Did she? Not that it matters. I sense the king, and I can work to you. Although I can. You can feel a I have spent too long alone. It was to you do first. Amadia. But enough. Конечно. Спидранили, да? Ну, не спидранили, но довольно хутка пройшли делу. Так. На один із топ-босаў. Ага. Добра, ну, типу, я ж яшчэ не ўпэўнены, што гэта прям нельга я забіў. Я амаль 15 ўзровень зараз. Ну, типу, я магу яшчэ і пазмагацца, потым зрабіць што-небудзь яшчэ, атрымаць сабе ўзровень. Вось, Лойс нават атакі ад 2 перажывае. То бок, ну, шанс, праблемы, ну, ўсё не так дрэнна, карацей. Можна жыць. Але так, у яе ёсць непрыемныя атакі, і, можа быць, гэта не самае ўдалае, што я магу зрабіць. Так. З гэтым можна таксічную нейкую штуку нанесці. Оп. А, яны імунітэт маюць да яду. Ну ладно. Так. Па-па-па-па-пам. Давайте бараш. Не у шкелета, у яе. Вось так. Фізічную броню я, конечно, пробіў. І трэба было палячыць. Памылачка. Яна памрэ зараз. Оп. Мінус Лойс. Можна скарыстацца скруткам. Варта было бы скруткаў накупіць, калі ў мяне яны скончыліся. Ось у Іфана ёсць. Оп. А чаго ў іх яшчэ абарона? Ад вады... Карацей, у асноўным... Ад вады і полымя. Іх варта зямлёю... атрутаю дакладна не. Паветра, зямля. У ідэале. Давайте на Лоис кинем каменную броню. О, Фейну болюча. І ось його забили. Не, выжил, вы глядите. Так, добра. Лоис, на себе лечение. Есть. И давайте маланочку ланцуговую. Бам. Фейна болить. Ну. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, она яшчэ крыніцу забрала. Мы можем зараз яе ў стан уводзіць. Так што не ўсё так дрэнна. Фейн можа ў любы момант... Блин, я працягваю крыніцу красці. А можна не?
3 крыніцы. Ты ачмурэло? Так, давайте-ка. Гэтыя маюць фізічную броню. Там я не дацягваюся. Я кіну кроў навокал. Бладсакер мы паспеем. Давайте Living on the Edge. Давайте вось гэта скарыстаем. На сябе. Няхай атакуюць мяне. Вось пра гэта будзем. Лоіс знялі фізічную броню, і мы зараз можам пазбавіцца. Першае, кінуць стралою у Аэтеру. Мінус яе ход. Па-другое, мне трэба палячыць Лоіс. Ёсць. Ну і па-трэцяе, мне на ход не хапае больш. Ну і давайте, і канец. Яна паспрабавала атакаваць мне Фейна. Фейн, на жаль, для яе поўнасцю імуны да смерці зараз на пару хадоў. Так. Шчыт. Блін, я выкінуў здольны замест таго, каб ёй скарыстацца. Так. Я хацеў выкінуць шчыт, а выкінуў здольнасць. Бам. Добра, давайте праворот. Вось яны вырашылі, што бессэнсоўна там на Фейна нападаць. І гэта мне толькі ў плюс. Лоіс. З вадой у іх дрэнная размова, правильно? Зараз яны слабыя да паветра. Ну, гэта як прынамсі. Вось гэтых два, давайте туды, может, что-нибудь моцнае такое. Яны іх можна шакаваць, значит, можна застанець. Давайте вось так і зробім. Мінус яшчэ адзін з іх. І што я яшчэ магу? Давайте на Ифа на магічную броню. Цудоўна. Павучок. Павучок, на жаль, не можа шмат чаго зрабіць. І ён зараз маўклівы, таму проста б'ем. Нягледзячы на тое, што гэта можа і прыбіць так павучка. Так. Лоіс жывая, цудоўна. Гэта я прапусціла ход. Мне ўсё добра ідзе. Так. Ці магу я... Блін, на жаль, я нічога не бачу нармальна адсюль. Хлыст зусім коротка б'е. Гэта ў мяне не хопіць. Атрута можа быць. Альбо атруту на сябе кінуць. Не, давайте на гэтага. Ага, так ладно, імунітэт да атруты. Я ідыёт. Я забываюся. Так, працягвай. Аэтера атрымала броню зараз. І зноў яе пракідваем. Яна просто не будзе хадзіць. Так. Ты, калі ласка, у нас. Падымі назад Лоіс. Лоіс усё яшчэ даволі сур'ёзная пагроза, нават калі мы яе падымаем ненадоўга. Дзе там скруткі былі? Вось яны. Мне падавалася, у них 5 было, чаму мне раптоўна 1, на іх 3 толькі стало. Што за хрень? Ладно. Чытак, у сэнсе чытак. Нічога не ведаю. Усё шчыра. Так. Вось так зробім. О, блин, я подпалил. Не, все, не подпалил. Все нормально. Все по плану. Ау. Минус Лоис.
Так. Паучок. Все, замерз одразу паучок. Блін. Фейн повністю пропускає, не може ні перебратися у його здольності. Немає, які перенесуть його туди наверх. Я можу скористатися, конечно, пірамідкою. Ага, ні, я на усі мої дії не скористаю. Ну, і типу, нельзя її скористатися мало. А що би я хотів? Ну, нехай буде тоді на його просто Mend Metal. І отрута. Просто тому, що нічого не можу робити. Оу. Вот это нечакано. Это не зачем то, что я различил, что я зроблю. О. А это скруток у нас може. І тут ми не бачимо. Ні халери. Давайте благословление хотя бы. Ось это проклятое полымя перетворимо у звичайне полымя. Нормально. Это навод нечто дає. Блін, я там не бачу. Как бы мой Фейн мог атаковать. Іфон? Цудоўна, і все атрымалі ўзровень. Акрамя Лоіс. Лоіс пропустила гэта. Но я перагуліваць гэты момант не буду толькі за гэтага. Бам. Айтера, поляж далей. Три атаки, болюче. Давайте-ка. Оп, яе мы забілі. Призвані її істоти так само зніклі. У сенсі яна... яна походила зараз яшчэ раз. Добро. І ось вона побігла кудись сюди. Я не можу дотягнутися туди. Просто не можу. Навіть фаєрбольчиком дотягуюся. Бам. Ну їх... І ось так я ще можу дотягнутися теоретично. Бам. Так. Адрадіть усіх. Адрадіть нельга просто так, так? Обов'язково з крутками. Зараз будемо шукати скрутки. У меня... Неужо у меня только вось гэтая? Беги сюда. А куди знік? Знову ще один скруток знік. У меня только что было... не, ладно, пардон, у меня был один. Просто мне подавалось, что у меня было 5, а потом раптом на ней мало. Я слепый, может. Так, у меня только один и был. Это один, який застався, я его сейчас скористав. Кинуть тут пирамидку и метнуться в город. Пирамидка уже на Ифа не повинна быть. Зараз перепроверю. Так, пирамидка на Ифане. Я же могу на мертвое тело пересовываться, правильно? Так, я вернусь сюда. Добро, вертаемся в город. Где там у нас? Дрифтвуд. На жаль, самый гандляр у нас якраз таки зараз ляжить. 4 скрутка. Так, набить усе. Пум. Вертаемся. Іфон. Ось. Чаго ляжить, помер? Набыть один, поднять гандляра, набыть остатние. Ну, гэта такая оптимизация, якая выиграе мне прыкладна 150 золота. Ну, может быть 200-300 максимум.
При моїх грошах це не серйозно. 47 тисяч у мене. Ну, типу, я можу займатися оптимізацією, але ніяка гэта душніловка. Типу... Калі мне калі-небудзь не хопіць у гэтай гульні яшчэ 300 залатых, то я, можа быць, і пашкадую аб гэтым. Хаця не пашкадую. Так, во, ёсць фрагмент для руны, рамка. Для чырвонага прынца гэта адпраўляецца. Шчыт. 14 ўзроўня адправіцца да чырвонага прынца паглядзець. Посах. Вось гэты посах мне падабаецца. Плюс 3 інтэлекта, плюс 6 ініцыятывы, плюс 14 крытычнага шансу і яшчэ лайфстіл. Есть, у нашага посаха ёсць трохі свае плюсы, але, ну, такое. Вось так лепей зрабіць усё ж таки. Я памятаю, як у Baldur's Gate 1 у адной бойцы амаль уся паці памерла, прыйшлося распіхваць іх целы па бочках. Прыгажосць. Summoning, Finesse, Lucky Charm. Тут Lucky Charm ёсць. Lucky Charm крутая штука. З нашага боку тут некромант. А некромант падвышае мой лайфстіл назад. Плюс яшчэ, ну, не, я просто падбяру. Полиморф книжечка, добро с собой возьмем. Все. Так, падаецца, гэта у нас усё, можна ўзроўні падымаць. Усё? Усё. Не, аднаго не глядзеў. Таму што ў яго там... Дарэчы, нармальна там каштуе. Не, окей. Добра, 15 ўзровень. Варта зараз гандляроў праверыць на новыя прадметікі. Што калі ёсць, можна неблага себе падмацаваць. Што мне па розуму? У мяне насамрэч ужо вельмі да халеры заклёнаў, а вось пунктаў дзеяння ад гэтага не дадаецца. Таму я хутчэй буду проста інтэлект мацаваць. Пашкоджанні пайшлі ўверх. Пам-пам-пам-пам-пам. Некромант вось ён дае лечыць на 70% пашкоджання, якое мы наносім. Лепей ужо... Ну, некроманту можна, конечно, падвышаць, але лепей я сабе пашкоджанні падвышу. Геамантам я не карыстаюся столькі, колькі хацелася. Перакананне знаходзіцца у тых самых, у іншай вокладцы. Я не магу яе падняць зараз. Ну, просто няма пунктаў на цывільныя здольнасці. Давайте перакінес. Яно просто няма выбару тыпу, я палепшу перакананне, альбо палепшу некрамантыю. Не, некраманты, перакінесы, паліморфы і зброя, і бойкі, гэта ў адной вокладцы, і не на кожным узроўні вы атрымліваеце цывільныя здольнасці. Так што тут нават і выбар не стаіць. Так. Таксама проста інтэлект. Так, Perseverance гэта вяртанне брані. Не. Яшчэ, можа, гідрасафіст. Гідрасафіст, ну, лечым мы даволі няблага і так. Аэротургію можа разагнаць у гэты раз. Ось, аэротургія будзе. Мне на апошнім часам усё больш і больш падабаецца за стана на маланцы. Хаця і лёд, ну, і вада можа таксама станіць. Ну, усё нармальна. Так, тут сілу 100%. Без варыянтаў. За яго можна, дарэчы, было бы лідарства далей падвысіць. Лідарства мне падабаецца тое, што чырвоны прынц і так трывалыя, і калі ў яго лідарства ён проста дае дадаткова плюс 10 ухілення і 15% для ўсіх рэзістаў. Ну, тыпу, ён паці астатнім паляпшае. Я лепей разганю яе. Так. Тут далей, тут без пытанняў. Іфан у нас Glass Cannon з максімальнымі пашкоджаннямі. І дальнабойныя атакі далей. Падвышаем. Вось, усё на дальнабойнае. Ну і падаецца ўсё. Адпачынак. Усім. Зараз у горад. Са старажытнымі мы разабраліся. Далей... Это был тупик, правильно?
што мы зараз зробім яшчэ, гэта трошкі пагандлюем. Рыштуночак. 15-го ўзроўня зброя. 11-го. А можна нешта па ўзроўню? Не? Типу, недавно додане. Типу, саме нове будзе ўнізе, так? Вось яна. Не, гэта дакладны варыянт. Палачка. Палачки. Подкраданне. Не тое. Лухта. Шалом для гідрософіста, аэратурга і геаманта. Може бути цікава ёй. Не, блин, яна патрабуе фінес. Што за лухта? Такая добрая броня была бы... не такая і добрая, яна не настолькі адрозніваецца. Не, з-за таго, што яна не на мага, яна дзіўна разбалансавана. Так, посах не патрэбна, мы толькі што новы посах здабылі. Персёначак, аэратургія і геаманты. Добра, а што калі фейну? Аэратургія... Ну, такое. Больш... толькі 10 броні магічнай можна выйграць. Можна, конечно, даць яго увогуле каму-небудзь іншаму, але што чырвонаму прынцу, што Іфану не такая вялікая, тыпу, розніца. У ідэале яны павінны быць проста за зону. Чырвонаму прынцу шчыт дае абарону, а Іфан просто не павінен быць стаяць у гушчы бойкі. Ось і ўсё, ось і ўся логіка. Ось гэты амулетик цікавы. Ой, які цікавы. Інтэлект, паляўнічы, перакананне. Гэта, я думаю, зараз пойдзе нашаму галоўнаму. Хоць і уходзіць гэта самы Lucky Charm, але перакананне прям інтэлект. Так, гэта ідзе да нас. Давайте-ка... Усё, што на продаж? Усё, што на продаж, яно нават не там. Так, зараз. Што у нас на продаж тут ёсць? Усё у Іфана. Чаму мы на продаж гэта не можам адправіць? Я ж падбіраў прадметы, якія значыў адразу на продаж. Лухтанейка. Вось гэтыя два я хацеў на продаж адправіць адразу. Гэта можа спакойна адпраўляцца на продаж. Гэта можа на продаж адпраўляцца. У нас нармальна так набралося на продаж. Чаму яно не адзначалася на продаж, калі я хацеў, каб яно адзначалася на продаж? Ладно, адзначыў. Зараз можна прадаць. Я павінен абавязкова гэта Іфану... Боже. Тут патрэбна нейкі гульне соло-рэжым, тыпу, каб менш вось гэтым практыкаваннямі усімі займацца. Тыпу, рэжыму, якім уся група ўспрымаецца рэальна як частка групы. Не нейкі асобны персанаж. Хаця, з іншага боку, дадатковыя намаганні. Распрацоўцы. Так. Вось гэта на продаж 1000. Што я побачыў? То я у уніку ожидаю увогуле закінуць яму. Амулет нейкі, так? Адзейнуўся. Вось он, падаецца, так? Вось яны ўсе амулетікі, і гэта самы круты з тых, што ёсць. На інтэлект, вось он.
Добра. Далей, вось гэты абутак мы, на жаль, фінезаўскі ніяк не будзем замяняць. Гэта малаверагодна, што штосьці мяне натхніць. Хацелася б яшчэ фільтрацыю па ўзроўнях на прадметы. Таму што гэта ўсё большая частка з гэтага проста абсалютна не патрэбна мне. Так, артургія Ямант. Это я ўсё пераглядаў ужо, так? Не тое, каб тое, што нешта патрэбнае тут было. Вось гэта шчыт неблагі. Канституцыя, резісты і накладанне атруты пры кантакце. Вось гэта яшчэ добрае, таксама. Так, 6-е, вось на 15-е пайшлі. Это патрэбна за іншых персонажаў. Так, давайте-ка абмен. Абмяняліся ўжо адразу. Давайте-ка тут глядзець. Што-небудзь нашаму чырвонаму прынцу. Яго і так ужо неблага ёсць. Шчыту яго на 14 ўзровень, нават калі я набуду вось гэтыя. Хаця з іншага боку гэта амаль 100 брані, і гэта да яго кіткоў шчытом, гэта дадаткова яшчэ дадасць якраз такі гэтых самых пашкоджанняў. 100 пашкоджання кітком. То круто. Але варта ли мне гэта рабіць? Вось гэта пытанне. Резісты, там трапнасць ёсць. Ну, яно дакладна лепей, чым тое, што ў мяне. Просто я не помню, што я жадаю траціць грошы на гэта. Пакіну пакуль так. Далей разглядаем. Вось гэта. Давайте паглядзім. О, дакладна лепей. Дадаткова магічная броня. У нас якраз таки 13-го ўзроўня штаны гэтыя на Лоіс. Гэта мы набудзем. Далей. Яшчэ на Лоіс што-небудзь. 15-й, але ўсё... гэта не то, это на силу. Есть что-нибудь? Конкретно вось на Лоіс просто подзберем что-нибудь. Финес. 11, 15, 9, 15. Это все лухта. Это все лухта. Вось гэта может быть. Незначная розніца. І не тое, што патрэбна дае. Ну, ж такая броня у яго, конечно. Не тое, што мне патрэбна. Абмяняліся гэтым. Лоіс. Мы табе ўжо ўсё прыглядзелі, што толькі можна. Абутак яшчэ пераправерыць яшчэ раз. Ну вось магічнага абутка ў яго толькі адзін ёсць. Бессэнсоўна. Так, ну і чырвоны прынц. Яму можа быць што-небудзь яшчэ. Меч на 11 ўзровень, гэта бессэнсоўна. Лухта, карацей, тут 13, 9. Сякеры 15 ўзроўня. Не. 9, 15. Так, гэта посахі ўжо пайшлі. Арбалет. Лукі можа быць, альбо арбалеты. 12, 15 і 15. Не, наш, падаецца, будзе значна лепей. Прям значна лепей. Не ведаю, навошта гэта прадаецца тут. О, да трэба наведаць Флетчера на нашым караблі. У нас жа чэла мы выратавалі. Трэба да яго збегаць. Давайте на карабель вернемся. Может быть, у гандляра нашага атрымаем. Дзе там наш? The Lady Vengeance, наш карабель. О, а вось і некрамант. Вітанчкі, як справа? Так. А значит, што магістры выглядае так, што яны вераць у то, што Этерн рэальны, і яны насамрэч яго шукаюць. Зрабіць перадышку, спытаць, што яны яшчэ адно жадае. Дзесьці на выспе, так. Добра, Гандаль.
Шопінг зацягвае, ён неабходны. Мне, ну, я не тое, каб жадаю займацца гэтым шопінгам, але ён неабходны. Я зразумеў сваю памылку, я зразумеў, чаму мне было так складана на 13-м узроўні. Я нічога не набываў. Абсалютна нічога не набываў. І з-за гэтага мне было складана. Вось, я мог бы на што-небудзь набыць, і гэта спрасціла бы мне жыццё ў некалькі разоў. Падпаліваючая зброя для чырвонага прынца. Это ідзе ў нас у скрыначку. Прыглядаем сабе посахі. Сумнеюся, што посах будзе лепей, чым вось гэта Destiny of Souls. Альбо што, я ж там... я ж сабе новы посах атрымаў, я яго не апрануў. Я малайчына. Так. Слабое нешта. Вось на 15 ўзровень ёсць. Але я флетчера нашага лепей наведаю. Лухта. У яго таксама ёсць. На 15 ўзровень таго, чаго не было. Гэта у нас на інтэлект. О, вось гэта абавязкова таксама пойдзе ў нашу скрыначку. Оп. Шчыты розныя, якія ні аб чым. Ну, як бы зноў, проста да халеры гэтага самага. Просто да халеры дадатковай фізічнай брані, што вельмі няблага, але не вельмі важна. Перакінесы скаундрал. Можа быць, сюды? Не, тут настолькі ўдалая камбінацыя ўсяго, і ўсё 14 ўзроўня можна не бянтэжыцца ўвогуле. О, паяса. Вось гэтага мала ў нас. Конституцыя, лідарства, здароўя. Давайте возьмем. С паясамі у нас такое сабе. Шанс крыта плюс 2, ухіленне плюс 7. А тут у нас ініцыятыва. Я возьму гэта лепей. Я вельмі недооцаніў тое, што крамы... Я просто неяк прызвычаюся, што, ну, у прынцыпе, той лут, які ў гарадах, звычайна нейкая, тыпу, калі ў цябе зусім дрэнна нешта па луту, тады ты ідзеш у горад набываць штосьці. Але тут не так. Тут трэба сачыць за тое, што ў крамах абнаўляецца, і ты павінен глядзець, што ў крамах адбываецца. Таму што інакш гэта губляеш ты вельмі вялікія пашкоды, ну, вельмі крутыя рэчы. І тое, што лут выпадае, ён не настолькі моцны агулам. Вось. Ну, то бо ёсць унікальныя штукі, во, дарэчы, скруткі адраджэння. Усе. Просто ўсе, што ёсць. Добра, яшчэ мінус 5000 золата на ўсе гэта нашы закупкі. Ось, ну і гэта прычына, чаму у мяне сабралося столькі грошай. Таксама. Трэба будзе размеркаваць гэта ўсё. Добра, нам патрэбны наш флетчер, які лукар, які лукамі займаецца. Я не ведаю, лукар? Той, хто займаецца лукамі, карацей, у нас ёсць чел дзесьці. Не ведаю, на якім паверсе, у якім пакоі. Ён сказаў, што на... Пачакайце-ка, а чырвоны прынц куды чаго спыніўся? Да чырвонага прынца прыляцела баявая сава. Спускаецца з нябёсам і дастаўляе паведамленне да чырвонага прынца. Чырвоны прынц. Я той, хто на цябе палюе. Але ты занадта трывала трымаешся за сваё жыццё. Мы павінны паразмаўляць з табой наконт прычыны, чаму цябе выгналі са старажытнай імперыі. Окей. І нам патрэбна паразмаўляць наконт чырвонай прынцэсы. Знайдзі мяне на безымяннай выспе у храме Зорл-Стіса. У прысутнасці багіні дазволім вайне і цені сустрэцца. Окей. Нічога дзіўнага, усё нармальна.
Абсолютно нормально, что забойца з намі. До речі, ми після того, як тую забілі, у нас знік клічник, не The отрималося word, if I порозмовляти. may? The Red Princess, the secret of my soul. I can tell she's near. Добре, він каже, що десь поблизу червона принцеса. О, ось він лучник гэта. Якой такой принцеси? Гэта з якої яны павінны адрадзіць цмокаў. Robin, the Fletcher you rescued from Roost Anon at the Culwood Mills, sparks Так, to life at что the это sight of такое? you and Амулет. breaks into a great grin. Який приємний амулетик. 4 фінес. Ля. 4 фінес. Плюс 2 конституція, плюс 2 війни, плюс 1 перекінеза. Гэта, ну, плюс 4 фінес можна просто аўтаматам браць адразу, і гэта яшчэ дадаткова наверх. На 100 будзе больш брані магічнай. Просто без пытанняў ідзе да нас. Фінес, ну, гэта мы замяніць не можам, на жаль. Лук, слабіць наш. Таксама горш. Усё горш. Ну, лукі ён такія сабе прапануе. А вось стрэлы я бы папомніў сабе. Там гаворка была, типу, ён будзе з намі заставацца, так? І варта з ім было б адносіны адразу падвысіць да максімума. Але я пакуль не бачыў яго нічога гэткага. Колькі нам прыйдзе? How much gold do you need? Need to... Гэта рэпутацыя называецца штука ў гульні, так? To fully max. Блин, слово снова вылетело. Еще раз, як оно? Attitude. Так. 350 золота? Ну, в интернете як мінімум пишуть. Ну, коли так, що, то это лука. Ну, типу, в сенсі, що нічого такого. Просто їм, по-моєму, потрібно бартери давати. Давайте-ка заховати. Так, 8. Oh, I mean, hey, I feel it, you know? By all means. Так, ось оно. І віддаємо просто золото йому. Як есть. Где золото? Где хоть какое золото? Оно все тут? Давайте все. Я не могу отсюда переносить. Да божухна. Так, ты идешь до Ифана. Ифан у нас гандляр. Ифан будет разбираться в этом. Я дам 1000, просто потому что отдам 1000. І гэта не падвысіла адносіны. А ніяк. А, не, падвысіла. Просто што гэта падвысіла адносіны з гэтым самым. Так, гэта патрэбна Ифанам размаўляць, тады я так разумею. Зараз яшчэ раз праверу. Угу. Oh yeah. Oh, I feel. Так. Like to take a look at what I've been working on. Go on. А, блин. Так, наши все этой идеи Ифану отправляется. Пум-пум. Заховаться. Что я зараз роблю? Я отдаю гроші йому літерально, просто каб підняти його стосунки з собою. Тільки ось він ніяк підвищається, мені, по-моєму, менше золота було потрібно. Я, на жаль, докладну лічбу виставити не можу. Ні, це не зміняє. А як я тоді підвищав відносини? Я повинен все ж таки у його щось набувати? А?
Я не разумею. Я не памятаю, як... Яно не расце, attitude. How to raise attitude. DOS 2. Так. Сказано прадметы альбо золата, але яно не расце. To take a look at what I've been working by all means. Я не разумею. Я зрабіў, але адносіны не растуць. Я не разумею, раптоўна гульня перастала. Дадзім мы ўсё наше золото. Хтосьці павінен... Гэта выключна эксперымент. Я ідыёт. Усё. Я надал 2133 attitude. Я не ту кнопку натискал. Я натискал кнопку «Прираўняць», а не кнопку «Отправить гроши». Яны прираўняліся 0, прираўнялася до 0, вось і ўсё. Так. 2133 гэта дало, так? Мне столькі не патрэбна, мне патрэбна прыкладна 2133, мне патрэбна у 200 разоў менш, правильно? А не, у 20 разоў менш. Добра. Давайте, неяк мне ў галаве не укладывается пакуль. 1000. Отправляется. Прими. 61. Добра. І зараз 500 яшчэ. 500. 600 насамрэч будзе патрэбна. Вось. І можна яшчэ дабіць 10 там, напрыклад, 100. Меньше за... ну 82 можна. Мінімальны крок зараз для мяне. І яшчэ раз такі же. Блин, ну ладно. Вось так. Ось. Максимальні адносини. Так, у яго можна адразу набыць пракідваючыя стрэлы без пытанняў. Вось, знічка ўвогуле у выніку складае 44%. Ну, улічваючы бартер і улічваючы стасункі. Зніжка дае 20%, і ў прынцыпе вось гэты там 1500 яна вельмі хутка купяцца. Гэта... Вось гатовая страла адразу. Нокдаун. Гэта я насіць не магу. І ўсё на фінес. І лук тут такі сабе пакуль. Ну так. Ніякай перавагі. Добра. Забіраем. Зараз размеркаваць все, што мы панакуплялі. Так. Сартаваць, потому што апошняе было падабрана. Паці не паказваць. Іфан. Гэтыя стрэлы застаюцца ў цябе, гэта ты апранаеш сам. Гэта адпраўляецца да чырвонага прынца. Гэта у нас, по-моему, я браў для Лоіс. Гэта можна на продаж адзначыць. Гэта таксама можна адзначыць на продаж. Паляўнічы інтэле... Вось, гэта у нас ідзе да Фейна. Гэта у нас, по-моему, да Лоіс, там разберемся яшчэ раз. Пояс. Retribution і Leadership. Вось гэта мы апранаем Іфану. Гэта на продаж. Гэта чырвонаму прынцу. Падаецца ўсё. Гэта можна адпраўляць на продаж таксама. Ну і ўсё, і нармальна. Чырвоны прынц.
цябе таксама сартуем па самаму апошняму. Last picked up. Новы шчыт, які не лепей за тое, што ў нас ёсць. Можна адпраўляць да Іфана. Шалом. Таксама на продаж і да Іфана. Вось гэта цікава. Это мы абавязкова апранаем. Ён двуручны, а я не заўважыў. Блін. Во я. А ў сэнсе, не, пачакайце-ка. Так, ён двуручны. Это ідзе сюды, это ідзе сюды. Усё. Пытанняў няма, чаму яно мацней за маё. На продаж і да Іфана. Радзяўбаўся трохі. Гэта лідарства. Абавязкова пранаем сабе. І гэта на продаж. Эльфійская сякера я пакуль пакінуў. Нам падарылі яе. Няхай будзе ў мяне. Лоіс. У цябе тут 2 штукі аднолькавыя па параметрах. Табе здароўе спатрэбіцца. Апрані гэта. Гэты персонак дзіўны. Ён табе не патрэбны. Хутчэй. Аддадзім яго зараз Фейну. Вось гэта Фейну пойдзе. А гэта на продаж і да Іфана. Так. Ды. Ну. Так, інтэрфейсік трошки мяне забівае. Посах новыя. Шмат ініцыятывы, лайфстіл, гэта мы любім. Гэта у нас. Ну, такое, не натхняючае. Вось гэта ўжо пацікавей. Interact, Huntsman, Persuasion. Вось гэта з Persuasion. Бяром. Персцёнак не аб чым. На продаж Іфану. Гэта на продаж таксама Іфану. Так. Згубім трохі ініцыятывы, але атрымаем даволі салідную колькасць брані фізічнай, не той, каб шмат, але магічнай. Даволі шмат. Апранем. Мінус 1 конституцыя, Wits. Ну так, ініцыятыву толькі шкада крыху. Але на продаж і да Іфана. Да Іфана. Посах да Іфана таксама. І гэты персцёнак, перекінез, аэратургія. Трэба... Я нават не ўпэўнены. А ты не збіраўся прынца на двуручнікі пераводзіць? Я хацеў бы, але настолькі салодка павышаць яму. Кожны раз, калі мы атрымліваем нейкі ўзровень 2, ён атрымлівае новы шчыт, які яшчэ на там 100 дадатковых брані фізічнай. І ён гэтай бранёй просто абсалютна кампенсуе. Просто у яго ёсць тады дальнабойная атака шчытом. І гэта дальнабойная атака расце, чым больш у яго брані ў шчыце. А ў выніку гэта настолькі... Гэта расце хутчэй, чым яго ўзроўні нават. Гэта нейкая імба. Ну, тыпу, мне шкада дурук браць. Таму што дальнабойныя атакі вельмі дапамагаюць. Ну, тыпу, у любы момант табе не патрэбна... У цябе больш выбару атакаваць і дабіваць нейкія слабыя цэлі. Больш стратэгіі ёсць. Вось. Падаецца ўсё. Вось это персонак я ўсё ж таки можна продаж адпраўлю. Ну окей. Добра. У нас крыніца здабываецца ў асноўным у падвале ў Дрифтвудзе. Таму што нідзе больш, мне падаецца, няма такой скрынкі, ну, мала дзе ёсць скрынкі з крыніцай. Таму мы адпраўляемся туды, аднавім сабе крыніцу поўнасцю. Я не думаю, што тут будуць нейкія... Я не думаю, што я кніжкі нейкія знайду новыя. Тут такога я не бачу ўжо даўно. Але давайте хуценька прабежымся па астатніх. Так, тут нейкая зброя, тут кніжкі. Гэта ўсё на поліморф.
Я тут неяк вельмі хутенька. Опанькі, Epidemic of Fire. А, ну гэта мы бачылі ўжо. Уже ведаем. Все ведаем. Отручные споры. Это мы ведаем. Нічого такого. Yep. І тут пераправерыць. Glad to see you well. У качкі шмат гульняў вылетае. Ён ратаваў шмат даволі гулень. Вось у гэтым справа. Ну, типу, калі у нас было вось момант, калі вылеталі гульні кожны дзень, то было шмат гульень выратавана, і таму у нас такі доўгі спіс людзей, якія ратавалі, просто ўсе накідвалі і накідвалі. Каб усё выратаваць. Давайте скрутки адраджэння набудем. Раз уж мы проходим скрутки адраджэння уже я просто могу их як гэта есть як цукерки. Дарэчы, а дзе у мяне быў аўтаматычны адраджальнік мой? Я яго нешта не бачу. Я в упор яго не бачу. Як ён выглядае? Я памятаю, што гэта была скрыня з гэтымі, з крыламі. Але дзе яна? А, вось он. Ідол перараджэння. Просто мне падаецца, он зараз пусты. Так, ён пусты. Трэба яму накінуць. Пам-пам-пам-пам-пам. Дзе нашы скрутачкі? Не 3, калі ласка. Я не ведаю, як ты гульня працуеш, але давай 1. Оп, усё, аднавілі яго. Так, усё, за это мы скончили. Закупки скончаны. Давайте поглядим наши квесты. Потому что я-то ожидал бы на выспу демонов отправиться, але, может быть, мае сенс зараз з... Так. Гэта ўсё закрыл... У сенсе, ну, closed. Райкера. У нас же до халеры яшчэ. Ну, типу... У сенсі, я не ведаю, як ти працюєш. Я не зрозумів. У мяне... я, атрымліваецца, больше за 3 крыніцы нельга атрымаць, правильно я разумею? Ну, типу, просто усе квесты закрыліся зараз раптоўна. На падвышэнне колькасці крыніцы. Просто тады мне вось гэтыя настаўнікі... пра скруткі? Не, пра скруткі я ведаў. Ну, типу, просто што іх набываць шмат патрэбна. У пачатку просто мае сэнс пазбегнуць, ну, на мой погляд, мае сэнс поўнасцю пазбягаць смерці герояў, таму што любы досвед, ён як бы... Колькасць досведу на мапе скончаная. Ну, типу, яна фіксаваная. Вы не можете атрымаць больш досведу, чым ёсць на мапе. Каб атрымаць доступ на мапе і не ператварацца ў забойцу ўсяго жывога, пасля Black Pits нельга. У сэнсе, што пасля Black Pits я не прыходзіў да Райкера. То бок, па сутнасці, зараз я просто буду скончваць квесты, якія, ну, просто для досведу, правильно? Ну, тады добра. Я могу не гандляваць з ім за тое, што о, калі ласачка, дай-ка мне доступ да ведаў. Masked creature grunts 3 times at the sight of you. It reaches its arm out. Clasped in its hand is a crumpled parchment. Скрутака мне нейкі дае. І Райкера няма на месцы. Што за лухта? Ладно, зараз мы гэта разбяромся. Я зараз думку свою распавяду. У выніку просто такая хрень. А гэта што? О, окей, тут куфр звонку. Цікава.
Что я хотел? Я вот абсолютно, я переключился у третий слой думки и абсолютно згубил першую. Тому усё, бывайте. Можно забыть. Думка была про то, что нельга губляць гэтае самае. Нельга губляць жыццё падчас бойкі, таму што калі, асабліва калі гэта адбываецца, калі хтосьці з ворагаў памірае, это неатрыманы досвед, і ў пачатку гэта вельмі балюча адчуваецца. Вось зараз тыпу 1000 досведа туды, 1000 досведа сюды, і гэта не грае ніякай розніцы. Это ўсё роўна у сярэднестатыстычна вы плюс-мінус аднолькава будзеце ісці. А раней любы вораг, ну, у першым акце любы вораг недабіты, гэта прям праблема. Ну, тыпу, у сэнсе, забіты, калі хтосьці іншы мёртвы. Таму што яны досведу не даюць. Это я дакладна ведаю. Типу, у вас 4 персонажы, один помер, альбо двое померло. Нават калі один персонаж выцягнуў бойку, вы прайгралі ўсей паці. Ну, типу, уся паці прайграла ў тым, што сэнсе, што яна не атрымала досведу за гэтую бойку. Што лічу несправядліва. Ну, типу, калі ты быў на момант смерці гэтага ворага, ты ўдзельнічаў у бойца. Калі ўдзельнічаў у бойцы, ты павінен атрымліваць узнагароду. Богабуджаны, у мяне не было ніякага сумневу, што ты вернешся з таблічкай у руцэ. Выбач мне маю presumptuousness, але я падрыхтаваў табе пакоі для твайго, калі ты будзеш тут. Уваход дыстанцыі шэпту. Тады гэта вось тут павінна быць. Оп, 8000 досведу. Прыватныя пакоі Райкера. Опанькі, як у яго тут цікава. Ну і зараз мне не абавязкова з ім дамаўляцца аб чымсьці, я магу проста яго атакаваць. Ну, з Райкерам. Таму што ён мяне крыніцы, ну, я не павінен вучыцца крыніцы ад яго. 14 ўзровень. Я адчуваю крыніцу ў паветры. І штосьці яшчэ. Ну, тут як бы мёртвыя целы, чел. Ну, гэта прям літаральна поле для бойкі. Давайте сховаемся. А вось і ты, богабуджаны. Мне вельмі хочацца пачуць твае добрыя навіны. Першае, сказаць яму, што ў цябе у нас няма таблічкі. О, вось гэтую. Пакуль мы адзін аднаго не пазабівалі, калі ласка, прададзі мне гэтую стралу, я супраць цябе буду выкарыстаць. Дзякуй вялікі. Паказаць яму таблічку. Абвясціць, што ты змяніў сваё меркаванне і збіраешся і дастаць сваю зброю. Я проста збіраюся яго рэальна, ну, забіваць. Як гэта... Сказаць яму, што мы ведаем пра кантракт на нашу галаву. О, гэта трывіальныя дэталі. Старое пагадненне, даўно забытае і усімі, хто ў ім удзельнічаў. Не думаю аб гэтым доўга. Яго вусны расцягваюцца ў стрыманай усмешцы. Ну, я могу просто на конфликт пайсці. Давайте я зараз захаваюся, паказаць яму таблічку, але пачнем, ну, дамова. Як цудоўна. Вусны Райкера трымцяць у нечаканні, і калі яго вочы скочаць да вашай сумы. Кажы мне. Ён пабачыць таблічку пасля таго, як навучыць нас крыніцы. Я не думаю аб гэтым хвілінку. Добра. Мне цікава, ён ж не можа нас навучыць. Але вось зараз мы, тыпу, штось адбываецца. Ён закрывае свае вочы і адкрывае свае, ну, як это, раздвигае свае рукі. Пасля гэтага прачытае серію літар на мове старажытных.
Я клічу душі мертвих. Ваші рештки. Угу. Він достає душі з залі. Збирає забрати. Герої потребують, каб він спиніў рытуал, і патэнцыял гэтай сілы не варты масавага забівання душ. Riker's voice grows even louder. Яго голос становіцца ўсё грамчэй, Of his own. і яго ён утапляе сваімі словамі, сам себе затапляе сваімі же словамі. Герой ўсё яшчэ патрабаваць, каб ён спыніў рытуал, дастаць зброю. Your body convulses with Amadia's displeasure. Амадія Your head нездаволена pounds, your bones ache. у вашай галаве. А што? Пачакайце-ка. Sight of your agony. А калі б я паспрабаваў, ось просто мне цікава. What if I will complete source quest after Ага, я не буду з книжки заклёнаў даваць. Ну, такое. Книжка заклёнаў не настолькі важна ўжо, абсалютна не іграе для мяне. Карацей, книжкі заклёнаў мы будзем атрымліваць. Гэта не такое, не варта So таго. this is how your path to divinity ends, is it? No matter. I've kept my promise. A shame it has to be this way. I was... Угу. А вось і бойка. Ён, да рэчы, 14 ўзровень, што не вельмі прыемна. Ау. Так, у першую чаргу полумныя штукі, так? Браню фізічную на ўсіх. Няхай рэгенеруе. А потым паўчиху. Ну, давай-ка на Райка мимо. Варта было размеркавацца да гэтага. Я толькі з крамы яшчэ больше патрапа нашы новыя рэчы. Ну, як бы так. Але мы зараз яго пазбавімся вельмі хутка, я упэўнены. Давайте бараж. Это дакладна быў бараж? Неяк ён не выглядаў як бараж. Блин, мне падаецца, меня гульня падманула. Балістычны стрэл, давайте. Так. Это не барашка, у сенсі? Так, я на нашага іфа накінуў каменную броню. Ён у нас асноўнае пашкоджанне ў камандзе. Рекомендую атрымаць кніжку Джана, яго заклін унікальны. Джан? Это хто? Можа, мне варта зараз у гэтага чэла магічнай брані трошки менш. Альбо полностью ўсё на Райкере сканцэнтраваць і забіць абсалютна. Так, давайте магічная броня на ўсіх. Вось так. Вось так. І... Ну, давайте напоследак маланчка яшчэ ў яго. Опанькі. З касцей вылазіць хреновіна? Цікаво. Як мага хутчэй трэба скончыць бойку. А, ён і вырашыў сысці. Хо. Хітры які. Ау. Ось гэта балюча. Демонолог, ён тебе таксама на выспу направіў на паквасця. Ну, яго я забіваць не збіраюся. Ну, типу, так што тут, як бы, трошкі іншыя стасункі ў нас з ім. Я давайте благословление вось на ўсё гэтае. Оп. Каб на проклятой тэрыторыі не быць. Так.
Лоїс? Ні? Лухта нейкая. Вельмі дрэнны нейкі пачатак, мені падабаецца. А так ён спартуецца першай часткі. Так, я памятаю, хтосьці казаў ужо. О, вось ты. Бам, паляжы. Ну, штось у мяне не шчасціць, ну. Блін. Так, перасунемся. Ось так. В принципе, варто ему просто настреливать. Бам! Амаль забили. Этому выбили броню. Я могу тебе ударить? Да боже мой. Не? Не могу. И это не спрацовало. Эх. Танейкая. Ось давайте ось так. Нехай гэта ператвараецца ў яго праблему. А, ён телепортнуў мяне назад. Окей, ладно. Ён памяняў Лоіс месцамі. О, як цікава. Добра, Лоіс. Лечы сябе. Добра. Памяняй месцамі. Можна месцамі мяняць любога? А, ніякай брані абароны няма. Памяняць яго з... Па-па-па-па-пам. Блин, я нават не ведаю, з чым яго памяняць. А можна з прадметамі мяняць? Мне цікава. Просто так. Не, нелегко. Ну и ладно. Просто приколдесу. Было бы весело. Давайте яго перенесем вот сюда. Вот так. Добили. Нормально. И мы забили галоўнага, і ўсе разваліліся. Цудоўна. Мне падыдзе. Усе на адпачынак. Тут небяспечна адпачываць. У сэнсе небяспечна. Подумаешь, мины. Мины мы любим. Это наши лепшие сябры. Добра, духи. Pain spirit moans in fits and starts. It speaks no words, but no matter. Its contorted face betrays the torture it endured. Он проходит праз нейкія пыткі. Я могу вас вызволить? Есть дух Райкера. Careful now. That's a trap. Персончик. На 14 уровень. На некромантию. На Іфану відправляється. І гэта так само Іфану, а гэта чырвонаму прынцу. Маланачкавая стрела Іфану. Гэта выглядае неблага, але на 14 уровень Іфану ўсё роўна пойдзе. Не, пояс. Хутчэй усё такі сабе будзе. Так, чырвонаму прынцу. Гэта на продаж Іфану. Гэта чырвонаму прынцу. Ключыкі. Там яшчэ ключы. Гэта Іфану на продаж. І гэта забіраем ключы, гэта ўсё. The spirit's lips curl into a sneer. Вусны духа скривляються ва I усмешці. bet there's a pleased smile lurking in the shadows crossing your face. Yet you're too quick to act, too green still. Mastery was there for the taking, yet you... Я думаю, десьці там у цемрах, цемры, якая хавае твой твар, схавана здаволеная усмешка. Але ты занадта, хутка дзейнічаеш. Занадта зялёны яшчэ. Майстэрства было перад табою, каб узяць яго, але ты ад яго адмовіўся. У мяне нічога не засталося паказаць табе, і нічога табе не засталося распавесці. Вазьмі ўсё, што табе патрэбна з майго дому, але мае майстэрства і ўспаміны, яны застануцца са мною. His sneer is now a gash, wide and gruesome. Яго усмешка зараз гаш. Я уже не памятаю, я сніры не памятаю, нават што такое. Но гэта крацей, он усміхаецца так.
Вы ледь можете поверить, что такое может себе утримувати дух. Патрабаваць, каб Райкер усё яшчэ навучыў нас шляху крыніцы. His face only contorts further, a testament to his unmitigated contempt. А можам зайсці яго частку? Не, ну яго ж няма тыпу прадмета, як нага. То бок па механіцы гульні не, я не магу гэтага зрабіць. Па логіцы сусвета як бы мог бы. Riker's killer stare never wavers. He has an eternity to wait. You do not. Your bones ache and your skull. Your mind leaps from one of Riker's memories. Я спробую скористати криницю, каб пробитися сквозь його. Faster than you can identify them. Some sights manage to stand out in this temporal kaleidoscope. Два успаміни ми його провіраємося. Кінжал і дух. Дайте кінжал. Цемра. Калі ваши вочы прызвычаюцца да цемры, ваше першае, што вы заўважаеце, гэта як блішчыць падрыхтаваны кінжал. І потым бледную скуру вашай цэлі. Ваш кінжал удараецца ў шыю чалавека. Яшчэ адно чыстае забойства. Толькі пасля гэтага вы заўважаеце, як пара вачэй зіхаціць у цемры. Сабака, які хаваюцца ў цемры. Вы усміхаецеся і пасвістваеце. Падыходзь, ідзі сюды, хлопчык, ідзі сюды. Спробовать утрымаць успамін. Это той сабака, які быў на могілках. Это момант, калі ён забіў яго гаспадара і ўзяў сабе яго. Вось, на Оверлорд 2 адпраўляецца 900. Дзякуй вялікі, Ульвін. Дзякуй вялікі. Так, ваши намаганні бессэнсоўныя. Вы спрабуеце ўтрымаць ваша хватка на духе Райкера аслабляецца, і ваше апошняе прадбачанне знікае з вашага позірку. Вы нахіляеце, вы паправляеце свае акуляры і набліжаеце свае вочы да лістка перад вами. Калі надпіс поўнасцю становіцца сфокусаваным, вы бачыце словы чорнае кола, ну, Black Ring, чорнае кола унізе. І вас выкідвае ў рэальнасць, каб вы сталі поўнасцю сабою. Ёсць толькі адно абяцанне, аб якім я калісьці шкадаваў. Адна дамова. Я ніколі... Толькі адна дамову, якую я шукаў, каб яе парушыць. Это таблічка... The template to the Swornbreaker. Это было... Я не разумею. Гэта табличка был шлях для моей свободы. Але моя клятва засталася. Але мне становится... Мне трошки спокойнее того, что черное кола ідзе за тобою, богабуджаны. Одинокие волки зберуць контракт. Ну, гэта я ўжо ведаю. Тым больш, што адзінокіх ваўкоў ўжо няма. Няхай ён распавядзе пра гэта абяцанне. Табе слаба ў гэта верыцца. Магчыма, ён... Ты не мог уявіць сабе магчымага, але яго скор... Ну, гэта пачуццё. Ну, типу, што яму сумна, яго сум толькі расце. Райкер можа быць... Сум не неправільнае слово. Райкер можа быць і маўчыць, але яго пачуцці зусім не сакрэт. Няхай пакінем яго, каб ён далей шкадаваў. Якая старажытная хреновіна. Добра. Трэба ж усе куфары правяраць, у нас же Lucky Charm ёсць. Вось як толькі я сказаў, Lucky Charm спрацаваў. Выглядзіце, прыгажосць такая. Аэратургія і прызыванне. Але на 12 ўзровень. Не, гэта адпраўляецца да Ифана на продаж.
Дзіўны металічны ключ. Good find. Книга. Заклюнув. О, у меня такой якраз нема. Альбо я яе просто не вывучаў. Не, я, может быть, забыўся набыць такую. Навучыліся. Новые книжечки. Полички непрочитанные. Нічого такого пакуль. Ну, по сутнасці, ён сказаў, што ты можаш абшукаць хоць усё. Але самае важнае, яно застанецца са мною, гэта мае веды. О, яшчэ конік падабраў выпадкова. Кнігі. Зноў жа, мне варта... О, крутак. Вітаю, Метэйгоры, вітанчкі. Хоць і нічога такога тут няма, але кожны кантэйнер я павінен адчыніць хаця б раз. Новыя рэцэпты нейкія яшчэ, няблага. Просто таму, што Lucky Charm ёсць. Існуе такая штука. У мяне ён даволі высокі. Опанькі, амулетик, знайшлі. Вось он Lucky Charm спрацаваў. Так, на 12 уровень. Давайте Лоис отправляется. Я еще перепроверю. Денежка, да. Тут там сапсованный помидор. Ну. Это такі, ну, такая жесть, короче, вось гэтая штука, Lucky Charm. Ён адначасова супер моцны, асабліва ў пачатку. Зараз просто локація для 12 узроўняў і па сутнасці, як бы мне просто гэтага чэла збалансавала пад мой узровень. То бок ён быў 14 падчас бойкі. Просто ён не валодаў, ну, нават калі ён валодаў чымсьці гэткім, то гэта было ўжо не важна, таму што я просто прабіваў яго мацней. Віншую са стрыкам Метэйгорый. Шкада, што збіўся. Я упэўнены, у цябе павінен быць вышэй. Flesh and bone severed and stitched. A rather sordid. Просто тонны трупаў у яго. Просто тонны трупаў. Давайте. Разбираем. Там не дотягнуться. Опаньки. Ось он Lucky Charm знову спрацював. Такое. Ну, подається, все проглядів. Тут, конечно, можна шмат яких кавалкаў гэтай самай, ну, людзей паесці, але я думаю, што там успаміны, ну, максимум нейкі скіл будзе адзін. Я бы не вельмі замарочваўся. Зноў жа, лакацыя для 12-х, я не чакаю тут чагосьці прям важнага. Я бы не губляў час на гэта. Просто кантэйнеры прабегчыся на прадметы, таму што прадметы, калі Lucky Charm упадаюць, яны хаця бы грошы каштуюць. Не хочется снедать? Не. Навошта? Не так нормально живем. Что цікаво, я духов нават не могу, ну, типу, вернуть у свой нормальный стан. Типу, ось гэтай духи так и засталіся. Пасля ритуалу. Опаньки, яшчэ Lucky Charm. Ну, ось 3 предметы спакоя, хотя, ну, шчыра, могло бы быць больш. Просто 3 дадатковых, якіх тут як бы па-іншаму не атрымаць было.
Зноў жа шкада, што не на мой узровень. На. Ладно, я тут засяду надолго. А далей дзверы яшчэ. Тут розныя інструменты у яго ёсць. Quite the Старажытныя antiques штукі ў collection. яго ёсць. Опанькі, там запалілася нешта. Пачакайце-ка, калі гэта запалілася, то... No keyhole, no Мгм. handle. Garbage. Калі гэта, то я бачыў у яго вось тут яшчэ одна такая штука старажытная, правильно? Можа быць, у яго тут ёсць набор такіх старажытных хреновін, які можна актываваць. This is quite the antiques collection. This is quite Але the гэта я актываваць не antiques магу. collection. А чаму гэта актывуецца? Нічога больш не бачу. Подозрона. Ну вось гэта дзверы так проста не адчыняюцца, так? No handle. There must be a hidden mechanism. Па-па-па-па-пам. Гэта штука перастала працаваць? Не, не перастала. Яна пака... Гэта як стрэлка выглядае. Ці не? Ладно. Ладно, это не стрелка. Яна показываю сцену по сутности своей. Почекай, я змінила напрямок. Куди я не показую? Она зміняє свою позицію. Мене виглядає як стрілка реально. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну все, я тут з пазлом закрасив, все. Мені тут занадто цікаво стало. Я збирався вже сходити. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Что він може бути? This is quite the antiques collection. Він показує, по сутності, у двох напрямках. This is quite the antiques collection. Може бути, у його у домі є нешта ще? I've spotted something. Що тут зауважу? Повідомлення Райкера. Ну ось гэта... Так, граната червоному принцу все відправляється, гэта відправляється нам. Блін, я кожен контейнер зараз проверять не буду, зараз я буду шукати якраз такі нейкі суперважні речі. Ось гэта... Зеленый камень. Я був маленьким хлопчиком у пустынях. Мезда. Я заўважыў, я правёў шмат часу падарожнічаючы адзін. Я калісьці знайшоў каменьчык. Маленькі, яскравы, зялёны, як вока. Я ніколі не бачыў каменьчыка падобнага да гэтага дагэтуль, альбо пасля таго моманту. Але я бачыў колер... такі же колер на нашыйніках, якія апранаюцца на магаў крыніцай. Я прынёс гэты каменьчык домой і паказаў яго маяму таце, на майму деду. Нешта мне падаецца, там няма загадкі, а дзверы як адчыніць?
Ён быў паладзінам, але вельмі старым. Ён сказаў мне: "Не, зараз гэта штосьці, гэта штосьці дзіўнае, хлопча. І гэта нейкі новы від матэрыі, зусім новы від матэрыі. Яго вочы заблішчалі фанатызмам, таму што ён знайшоў спосаб якраз яго атрымалася распаўсюдзіць маю знаходку на цэлую лекцыю аб бездані і яе зле. Як звычайна, больш разумнае дзіцё. Так, больш разумнае дзіцё было бы, схілілася бы да таго, каб паверыць першай жа рэчы, якая выйдзе з вуснаў дзеда. Перад тым, як любы фільтр трапіў бы наперад. Але наступная рэч, лекцыя сабрала together by a frame mind. Але наступная лекцыя, сабраная з кавалкаў з старым мозгам, гэтыя словы можна было бы скінуць. Неважна, але насенне даследаванняў было ўжо было пасаджана. Я прыглядаў за гэтым каменьчыкам скрозь маёго дзяцінства і падлеткавасць у святым ордзене і ў жыцці салдатам. Ён заставаўся са мной заўсёды і даў мне надзею, якой ніколі я не атрымліваў ад ніякай рэчы ў сусвеце. Гэта давала мне надзею, што я асаблівы. Добра, гэта ні халеры не дае нам ніякай інфармацыі, абсалютна. Што за каменьчык, што да чаго? Дзённік Райкера. Авентуріум. Бла-бла-бла. Нічога такого. Ліст. Райкер, контракт належить мне. Я заплачу за... Добра. Ну, типу, гэта дамова была з гэтымі... дамова з адзінокімі ваўкамі. Дзе каменьчык, я не ведаю, гэта проста вялікая кніга. Саламандра нас нават не глядзіць. Так, взломать замок наверх. Тут мы уже были. Ну, и мы ходили, как минимум у места с паучихой. Собака. Размова паміж котом і собакам. Калі думаеш, што спадар любіць цябе больш за мяне, тады ты, кропка, ты больше ідыёт, чым ты нават выглядаеш. Бурзіка шмага, ну... Спадар, гэта спадар. Майстар ведае, што сабакі лепей за катоў. Майстар кажа добры хлопчык. Ці майстар кажа добры коцік? Не, майстар гэтага не кажа. Бачыш? Кот уважліва доўга... Ну, яна хутчэй. Котка уважліва глядзіць на... доўга глядзіць на... гэта самага. На сабаку з асцярожна прытрымаемым кантэмпт. Ну, карацей, нездаволенасцю. Потым уздыхае і потым паварочваецца да вас. Можа дапамагчы нам вырашыць нашу спрэчку? Давайте. Хлопчык, сабака-хлопчык тут кажа, што... Тут ён думае, што потому што майстар удзячны за яго, я маю на увазе сабачую бездумную адданасць, ён любіць сваю сабаку больш, чым ён любіць свайго кота. Ну, котку.
now that it's the master's admiration for my Я, з іншого боку, ведаю докладно, що повага майстра, господаря, за мою агульную мои поводзіны і мою вялікасць, это больш паказальнік таго, больш падобна на сапраўдную любоў. Ён амаль пакланяецца мне, о так. Гаспадар любіць свайго сабаку. Майстар думае, што кот круты, але гэта не адно і тое ж. Ты ідыёт. Не. Я... You're a moron. Не, я чорна-карычневы. Ён слова морон не ведае просто. Бачыш, чым мне прыходзіцца мець справу? Давай, выраши гэтую праблему. Скажы, што ён не мае рацыі. Чат, у нас складанае пытанне. Каго майстар, гаспадар, якога мы забілі, любіць больш? Котку альбо сабаку? Котку за тое, што ён гэта самае. Ён хоць і паважае адданасць сабакі, але гэта не каханне. Альбо наадварот, што сабака мае рацыю. Майстар можа паважаць котку, але гэта павага не з'яўляецца каханнем. Нельга крутіць бурзіка і шмагу нельга. Сказаць, што іх гаспадар любіць іх аднолькава і пакінуць. Ну, котка дакладна будзе незадаволена гэтым вынікам. Ну, давайте. Яны іх аднолькава любяць. Сабака. Бачыце, ўсё, просто засталося. Просто засталося там же. Добра, караці, не халера праблему мы не вырашылі. Трэба было сказаць штосьці. Так, не разобралися. Голосовалку. Блин, ну треба было запустить. Треба было запустить. Я уже шкодую, что не запустил. Это лухта на продаж. Так само на продаж. Осторожный памфлет, не идите за святлом, бла-бла-бла, это мы уже ведаем. Контракт на забойство, на богообудженного мы ведаем. Вот это можно продаж взять. Так. Блин, все позакрывато. Можно было бы это... Тут гости у вас. Могли бы не закрываться. Нападается я тут все где-то уже. Я с портретом? Не иди. Ну, добро. Я тут уже паучиху забивал, чел, можешь не копатиться. Так, это Ифа, ну все отправляется усе гэтыя стрелы. Довольно неблагі улоў. До речі, треба тады усе телы пошукать. Потому что тело прям крутая штука. Когда такие стрелы там трапляют. Ой, я хотел паскорить час. Такое ожидание у меня было. Але гульня не паскаряе час. Типу, каб бегать хутчэй. О, дух. Почакайце-ка, мы бачили гэты дух. Дух піяністкі. Так, мы уже бачили яе. Может, давайте наверх яшчэ збегаем ужо з тым самым з бачаннем. Не, няма нічога. Ну і ладно. Пошли отсюда.
Ну, добре, з райкером розбиралися хоч. А там є ще куфр нейкий звонку був, який я пропустив попередній раз. Хтось тебе пам'ятає, ще вельми ждав, каб райкер помер. Тому що ён, гэта, по сутності... Так, ён такі, карацей. Мудак, коли коротко. Так, это прибираем. Так. А? Але гэта пара, так? Але з парай може бути ось так працює? Альбо там два сполучення просто. Есть подозрение. Так, там есть сполучення. Так. Той ляснули? Не, я на карте на один одного повзаимодейничал. Так, перенесли раз. Маланкой ляснули два. Неужо тут есть еще одна? Блин, насамрэч можно забить просто, что я роблю. На холеру. Или я могу перескочить это все. Опаньки. Лакі Чарм еще спрацовал. Зовсім на 11 уже уровень тут трапляються речі. Ну такое. Идем отсюда. Так, переправлять квесты. Лоис, ты идешь сегодня? Не идешь? Давайте в дрифт вот всей группой. Пойдем заберем крыницу. У нас крыница поверху скончивается. На раскаре будут сутычки, то у нас не будет увогуле ніякой. І треба розібратися з квестами, тому що, ну, по сутності, гэтай квести, яны так само додатковий досвід. В принципі, неблагі, до речі. Угу. Так. Лоис, стань тут. Давай. Займає часу, кабзда. Так. Здимем. Такая, типу, штука, что эта штука могла бы просто вернуть одразу. Типа натиснуть и вернуть усім. Пати. И так таких штук не шмат. Все равно кормиться бы приходил бы. Так, ладно. Есть. Наши квестики. Обуджение нам не потребно. Аркс. Так, полювання на демонов. Это мы можем повести. Это архивы Кровавой Выспы. Доки, які ми не будемо покуль екрану там 16 уровня, не глядячи на то, що ми 15 или 16 дочекаюся. Обшукати Пятшору, тут нічого. Я так розумію, гэта я не можу розв'язати далі. The Law of the Order, ну, листи нейкі про Пятшору і гэта іншае. Мы вызвали Чань, ніякага працягу няма. Тролі, канфлікт троляў.
Так, і ейсна гандлярка сышла. І ми так і не знайшлі, може варто знову просто поглядіти у інтернеті, де яна знаходиться, тому що яна десь є, я упевнений. Просто що, ну, на могилки нейкі. Ну, там спокійне місце, якое пішла, як вибухнуть. Так, голову мамі Дірест. Паладіни у полях былі бы удзячныя. Добра, мы можем прынесці гэтую галаву. Мы знайшлі... Так... Гэта мы яшчэ па дарозе просто дзесьці знойдзем. Спаборніцтва папулярнасці. Мы не вырашылі праблему паміж сабакамі, але яна вось просто засталася. Добра. Ну, там яшчэ частка карацей выспы. Райкер мёртвы. Вернуцца да Фарімаха. А, там ёсць такая, так. І ведьма, якая збегла. Нотаткі. Добра, з большага мы як бы і зрабілі, нічога такого відавочнага няма, так? Мне патрэбна на... Вось он, Стонгарден. Тут дзесьці ёсць магічыца яшчэ. Вось яе трэба пашукаць. Яна каля увахода, по-моему, была бліжэй. А, Feather Fall. Птушка? Пачакайце-ка, мы не размаўлялі з птушкай ніякай. Тут просто птушка ёсць. Мне падаецца, размаўляў ужо. Давайте падыдзем на ўсялякі. The eagle glowers at You dare touch Master's gifts. Ладно. Не будем спрашиваться с птушкой за мертвое тело. Так, магічыца, где ты? Вось ты. She hums quietly. Яна ціха напівае. Ноткі ідуць у рытм з яе блукаючымі вачыма. Сказаць, што Райкер не можа ёй нашкодзіць, альбо хтосьці яшчэ, больш ужо не можа. Усе людзі пад кантролем Райкера вольныя. Яна робіць паузу. І усмешка прасякае яе твар. Я належу сама сабой. Прыслужаны, якія належаць залі. Там заля тыпу мёртвых. Ну, карацей, ёсць тыпу і іншых сусвет, свет мёртвых. Так гэта мне падабаецца. Яе ноткі, яе мелодыя вяртаецца. Спачатку спакойная, потым раскрываецца ў поўны гімн. Добра. Это нам усё бескарысна. Абсалютна ўсё. Кніжка даражэй за ўсё каштуе. Потым прададзім. Так. На мапе нешта відавочнае. Докі... магістр... Так, пачакайце, калі стресс магістр ужо мёртвы. Чаму я на мапе азначаецца? Добра. Трэба... Магістр Юліан... Ну, ўсё, гэта лухта. Я магу адпраўляцца альбо на выспу дэманаў, альбо вось на гэтую лакацыю справа. Я думаю, мне чамусьці мне падказвае штосьці, што выспу дэманаў я зараз просто пранясуся, усё вынесу. Так што давайте да дэманаў. Паехалі. Так, Іфан можа пераскочыць усё і, ну, вось па гэтых небачных штуках. Іфан? Праніка свой шалом гэта. Таму што з ім ты зможаш лётаць. О, там міна нейкая была нават. Ну, крандзей. Так.
Вы спадыманаў, калісьці была акадэміяй па гэтых самых спаборнікаў супрадэманаў. А, блин, пачакайце-ка. Я ж дзверы там у Райкера не адчыніў. Зараз інтэрнэт. Райкерс, Private, Chamber, Door. Ага. Там у пакоі Райкера... Давайте, пакуль я не забыўся. Так, Іфан, ты можаш застацца? Калі ласка, я чаплюся ад усіх. Сам адправлюся на... Тунгард і пакой праверу самастойна. Калі што, выклікаю усіх астатніх. Просто справа ў тым, што там я так і не знайшоў, як адкрыць тыя дзверы. Я зараз паглядзеў у інтэрнэце, там проста ёсць рычаг дзесьці відавочны, які я не заўважыў. Замест того, каб ганіць усю паці, паспрабую ў адзінку ўсё гэта зрабіць. Так, там, дзе ён стаіць, дзесьці тут ёсць люстэр... Вось тут, вось гэты рычаг. Просто рычаг не заўважыў. Ну, ось такая вось такі цікавы пазл быў. Зараз хопа і бойка. Спадзяюся, не. Чи це буде щось даволі просте? All this knowledge hidden from inquisitive minds. Such a pity. This is quite the antiques collection. Книжечки розная тут. О, решчик твара. Які мені потрібні. Подбираем. Вось гэта выглядае не вельмі пазітыўна. Мне падаецца, ён выбухне альбо штось такое яшчэ адбудзецца. Так, давайте-ка захаваемся. Раз такая штука. This is quite the antiques collection. I can feel my source powers draining at the merest touch. О, Ebrium is truly a телепортують. material of the void. My lucky day. A third pyramid. Третя пірамідка. Цудоўна. Можна закінуць каму-небудзь яшчэ, і мне будзе патрэбна менш перакідацца пірамідкамі, каб тэлепартавацца туды-сюды. Ну, яго тут нормальны так закрыцікаў, конечно. Даволі такія артефакты, якія ў пачатку гульні былі бы такія, воу, не халера сабе, ён круты. Так, отправляем Лоис эту пирамидку. А сами телепортуемся на блакитную. Оп. И все, мы до всей группы вернулись. Ось, это для нас наших самых не вельмі мобильных пирамидки разданная. И одному хуткому, який паўсюль пролезе. Эльфы? Так, вітаю і... Блін, мне пытаецца гэта ляснуцца нейкія эльфы. Не бойся, мы табе нічога не зробім. Ну-ка, у вас нічога купіць нельга, нельга. Не нашкодзім, і не нашкодзім, не нашкодзім, не нашкодзім. Істота падыхае паветрам у вашым напрамку і аблізуе свае вусны. Яно робіць некалькі крокаў да вас. І вочы галодныя і напружаныя. Раптоўна яна б'е сябе па твары і спыняецца. Мае манеры. Гаспадар будзе незадаволены. Ён чакае ў цябе. На захад адсюль. Ён не нашкодзіць табе, і іншым можа.
Нікі ви не ельфи, ні холери. Спать хто альбо що ти? Прислужник. Лояльний He wrings прислужник. his hands as he answers you, wrings them bloody. Він стискає свої руки, поки відказує тобі. Стискає їх до крові. Лояльний і голодний. А зараз іди. Притримай свої питання для спадара. Будь ласка, позбав мене своєї присутності. Зовсім не підозром, так? Натиснуть на його. Хто він He shoves такий? his gnarled fist to his maw and bites down on his knuckles. His Ён, response reaches your ears as a muffled запіхує cry. свій стиснутий кулак у свою пащу і кусає свої кулаки. Його відказ досягає твоїх вуш як стиснутий плач. Крик. Прислужник. Лояльний прислужник. У мене нема більше відказів. Майстер чекає тебе на заході. На заході. The being lurches forward once more. Mid-stride, he catches himself and transforms the movement into a servile bow. Істота робить ривок у ваш бок ще раз. У середині ривка він знову спиняється і перетворяє свій ривок у поклон. Доведацца ад яго патрабаваць, каб ён сказаў, хто яго майстар і чаго ён He жадае. doesn't respond at first. Спачатку ён не адказвае. Замест гэтага ён глядзіць на цябе, пажыраючы цябе сваімі вачыма. Drawing blood. Ён кусае сваю ніжнюю губу, выпускаючы кроў. Спадар ёсць спадар. Ён жадае, каб ты да яго прыйшоў. На захад асюль. Я жадаю сапраўдны адказ. Хто яго майстар і чаго ён He жадае? barely seems to notice your repeated question at first. Ён спачатку быццам бы нават не заўважыў, што ты паўтарыў сваё пытанне. Яго пытанні цёмныя плямы, у якіх ты бачыш тваё адлюстраванне быццам бы тоня. І такі смачны. Калі ласка, ідзі на захад. Мой спадар чакае. Ой, не падавайцеся. Дэманы, гэта проста дэманы. Sweet sir, handsome sir, seek out our master. І яна тое ж саме пра once майстра a кажа. year. І ён, каб майстар нас жадае. She gives you a coy little smile. Her mouth is crowded with dozens of tiny, sharp teeth. Shreds of rotten flesh are lodged Мы between. смачненькі, о, прыемна, так. The hulking brute recoils slightly from you and gestures. My master has use for you. На захад. What's that smell? Мапа выспы. Something delicious. Вы адчуваняеце тое, што падобна на мапу выспы. Яна пакрыта дзіўнымі арканнымі рунамі, але выглядае так, што лакацыя бачна лакацыю трох сховіш кузні і нейкага архіву. Опанькі. Адзначылася. Скульптуры. Мелоді, адвакат. Архівы і старажытная кузня. А я пойду не на захад, я пойду на ўсход. З іншага боку, чаму бы адразу не разабрацца, што тут адбываецца. Цікава у вас тут. Я спадзяюся, што гэтая штука на мой узровень. Хцілі спадарыня агоніі. Эйрен... Рацей тут. Нормально яны. Элементальны рыцар. Ну-ка, ну-ка. Просто Мелоді гэта тая типу, якая нам дапамагала ў пачатку. Вельмі дзіўна. Давайте абыдзем усіх. А вось і Мелоді. Вітаю, Мелоді. You don't need me to tell you that. True. I'm in deep, deep. Ah, there Melody. you are, and with just the little demonic host I've been looking for.
А ось і ви. І якраз таки і з демонічним гэтым самым. Блін, я забыўся, што Лоіс дэману внутры. Якраз таки з носьбітам дэмана гэтым самым Демонік Хост, якога я шукала. You don't mind if I have a word with Ms. Losa, do you? Ты ж не супраць, калі я размаўляю з міс Лоіс. Блин, я не ведаю. Я бы хацеў, каб мы ўдзельнічалі. Усё, што яна можа сказаць Лоіс, яна можа сказаць і нам. Seriously? Never mind, Правда? Losa. Let him listen if he's so very interested. Блин, ну ладно, Лоіс на это не можа не быць не вельмі спадабалася. Давайте, няхай. Няхай. I was just curious about the progress of your little Мне просто было цікава, як ідзе прагрэс вашага маленькага I палявання. met your old buddy Jahan, if that's what you mean. Я сустрэла твайго старога сябра Джейхана, калі гэта ты маеш на ўвазе. I don't have buddies. У мяне няма I сяброў. have associates. У мяне ёсць кампаньёны. So, did he help you with the Ці дапамог ён табе з тваёй праблемай? He's putting me through my paces. I have a few more hoops to jump through before he'll help me. Ён не спяшаецца. Мне яшчэ патрэбна выканаць некалькі задач, пакуль перад тым, як ён мне дапаможа. in life is free, I suppose. Нішто не бясплатна ў гэтым Make sure жыцці, you я так do разумею. jump them, Losa. Я спадзяюся, ты іх зробіш усё ж такі, Лоіс, ты не пашкадуеш. Дзіўная размова. Адвакат гэта дэман, вось ён. Oh, it's you. О, ты. Мы не чакалі сустрэць Don't цябе see тут. why not. I've got Я не business разумею, all чаму бы around не. the realm, same as you. У мяне ёсць справы па ўсяму сусвету, так же сама, як і табе. І чым жа яна зараз займаецца? Yours, thank you. Гэта не твоя праблема. Дзякуй вялікі. Бывай. Ок. І вось адвакат, калі што, гэта 15 ўзровень. Дэман. Як бы не выглядае, як... пачакайка, гэта выглядае больш як дэман. Нешта сярэдняе такое, типу як яшчур, у інтры якога дэман. Просто нам патрэбна забіць адваката. Может, давайте тады не спяшацца? Давайте яшчэ выспу агледзім. Перед тым, як з адвакатам размаўляць. Тут нічога не бачно. Не ведаю, навошта я сюди папёрся. Тут однозначно... каточек. Шкелетный каточек. Яна ўсё крычыць і ніколі не спыняецца крычаць. Карані дрыжаць і мае косткі дрыжаць, але ўсё яшчэ крык. Што крычыць? Дэманы? Чорнае кола? Дрэва. Дрэва. Дрэва гэта дзяўчо. І дзяўчо гэта дрэва, і яна крычыць і крычыць. Як прыгожа. Опанькі, 15 ўзроўня штукі выпадаюць. Цудоўна. Давайте гэта іфа нададзім. Тут могілкі нейкія. Ну, всякі іншых адчэпім, таму што тут туман смерці. To make out the name upon this grave marker. The elements have made it impossible to make out the name upon this grave marker. Нічого не розбирається на могилках. Так. Ладно. Розного тут, конечно. Гнилое яйка.
яшчэ гнілое яйка і... Што гэта? LRM The Accursed, Mirvul The Accursed і Virkdn Spellbinder. Слухайте, можа... Ну, адвакат павінен быў быць дэманам, так? Джейхан, по-моему, нас адправіў якраз таки на гэта. Так, паляўнічы на дэманаў Джейхан сказаў забіць адваката на выспе. Ён там The Accursed, так, 2 штукі. Не, гэта не так не працуе. Давай, чого на конце. А, там нічога няма. Ладно, давайте з дэманамі пазмагаемся. Якога я не паглядзеў там якога на ўзроўня. Demonic Celerity, што гэта такое? Хуткасць плюс 2, пачатковыя пункты дзеяння плюс 1 і на плюс 1 пункт атрымлівае. А у астатнім нічога такога. Даволі шмат здароўя, даволі мала магічнай брані і слабасць да ўсяго акрамя полымя. Давайте. Ідзем і б'емся. А, вось зараз я разумею, у чым праблема. Вось яно. Повылазілі па шваркі. Так. Лоїс. Так, уся броню, калі ласка, фізічно трымайце. У тым ліку і Лоїс. І ўсё ж такі ось гэтае падыму і павучка яшчэ. А, іх 3 ажно. Так, гэтыя у нас маюць... В прынцыпе, я мог бы сканцэнтравацца альбо на бладспоўнах гэтых. Што за демонік вось гэта, Сурфейд? Яго пашкоджанне падвышаны на... падвышаны, пашкоджанне плюс 30, лячэнне плюс 25. І мне падаецца, трэба сканцэнтравацца на гэтых чалах. Так, крыт, я адразу яго забіў. Цудоўна. Перасунемся на новую лакацыю, адсюль будем страляць потым. І натхнення кинем. Оп. Усе трошки натхненные. Так. Grist Bloodspawn. Яны ў ініцыятыве неяк перасунуліся. Яны адшмурылі? А можна не? А вы можете не перасоўвацца, калі ласка? Так. І вось так. Не апакінуў іх, на жаль. Выкарыстоўваць рэзіст да смерці, што непрыемна. Так, гэтыя чэлы аслеплі, і зараз мы іх яшчэ і магіяй падмарозім крыху. Цудоўна. Лось там дае рады, пакрыся. А ты што? Стаял, тупіў нешта. Так, яны ўсе паходзяць. О, нормально так палечыўся. Ау, ау. Не падабаецца. Так. Мяне моя же некромантая заб'е, атрымліваецца ў такой сітуацыі. Не, я магу абыходзіць гэта. А, кайфова. Падабаецца. Так, мы палячыліся, некроманты абыходзіць абмежаванне на лячэнне, таму нормальна. Так, гэты чэл. Давай-ка мы цябе атакуем яшчэ. Іх там супраціўленне рознай магіі. Нават не ўпэўнены, што гэта добрая ідэя. Не, давайте игнишн. Вось так. Запаливаем то, что запаливается. Хрен за им. И хуткость. И фану. И фан хутка накидає там усім. Так.
Гэтага чала я, на жаль, не бачу. Мы можам сканцэнтравацца вось на гэтым тады. Альбо дабіць вось гэтую пачвару. Якой некраполымя. І яна сляпая. Альбо зняць статус Лоис. Благословление доволі танне. Давайте з Лоис здымем. Оп. Лоис у выніку зможа лячыцца. Гэта пазітыўна. І вось гэты, хто наступны ходзіць, яму раз стрэл. І ў мяне дастаткова стрэлы, якія пракінуць яго. Пум. І ён не ходзіць. Так, мінус яшчэ одна пачвара. Так. Гэты чел у стане, мне падабаецца. Гэты чел прапусціў ход. Я яму дапамагу прапускаць яшчэ больш. Яшчэ стан. І можна сканцэнтравацца магіі вось на гэтым хлопчу. Пачакайце-ка, Лоис варта саму сябе палячыць. Добра. Ён падняўся, ударыў, збег. Так. Гэты ў стане ён прапусціць. Гэты прапусціў свой ход ужо. Гэты сабака... Ўсё ён, так? Так, это ён. Чакайце-ка, мне паказвае, што тут ёсць яшчэ адзін дзесьці. Альбо... у іх усіх адне і тыя ж партрэты, нягледзячы на тое, што адзін з іх сабака... не, яны сабакі ўжо мёртвыя. Усё, я неправільна зразумеў. Добра, Spellbinder, яго прасцей проста фізічнымі атакамі біць. Вось гэтага чэла. Давайте яго. Вось так. Хтось з іх гарыць ужо, не? Не гарыць. Вось гэта запаволеныя. Можа быць, яшчэ чым-небудзь яго дабіць. Ёсць магчымасць. Нягледзячы на тое, што ў іх ёсць абарона ад полымя, я скарыстаюся кінжальчыкамі. Павінен дабіць. Цудоўна. Адзін з іх прапусціў яшчэ ход. Я магу сканцэнтравацца на гэтым чарадзея. Раз. І ў прынцыпе... Это ж ён ходзіць наступным, так? Мне шкада стрэлы на яго. Давайте-ка я паспрабую яго баражам яшчэ. Ну, не забіў, але балюча яму. Яму дакладна балюча, ён амаль помер. Так. Я магу забіць таго зверху, але я і так яго заб'ю. Хутчэй за ўсё. Альбо не. Колькі шчыт? 249-275. Высокая верагоднасць. Не забіў. Не пашчасціла з пашкоджаннямі. Добра. А ты што можаш? Неудала. Давайте, можа... Не, гэта фізічная броня нікому не дапаможа. Я магу іх крыніцу скрасці? Не? Не магу. Магічную броню скрасці можа быць. Не, бессэнсоўна. Хаця насамрэч скрасці магічную броню... Не, бессэнсоўна. Згублю час. Тады давайте просто біць. Просто звычайны удар. Нічога такога. Вось гэтаму чэлу патрэбна маланочку даць. Усё, ён у стане. Той чел наверсе, яго можна телепортнуць, правильно? Можна і ураніць на яго же сябра. Цудоўна. Поўнасцю пракантраляваная бойка, ніякай пагрозы.
Так. Decaying Touch не спрацуе, так? Я могу неяк кинуть... Ось так. Опаньки. Добро. Його чомусь стан спрацьовував, це дивно. Death Wish нікому не потрібно, можемо спокійно дочекатися. Ну і все, і настрілюємо просто этим челом. Давайте балістичну стрелу. Ось он. Мінус демони. Почекаю, поки гэта ўсё пройдзе. Стрелы ідуць Іфану, лячэнне давайте таксама гэта Іфану пойдзе, душа... Добра, не дакладна Іфану на продаж. Карацей, нічога такога яны з сябе не прадстаўляюць. Зараз гэтая выспа, мне падаецца, будзе даволі простенькая. Але тут шмат... Цікава, што цёмнае кола змагаецца з дэманамі на гэтай выспе. Цікава, чым іх канфлікт інтарэсаў. Я не жадаю, каб цёмнае кола мела перавагу нейкую. Таму тут патрэбна будзе пазбавіцца двух бакоў. Хтосьці незадаволены альбо сваёй жонкай, альбо сваім мужам. Абвінавачвае нават у тым, што на выспе з дэманамі сядзіць у клетцы. Так. Зламаная лютня. А, і ўсё тут, па сутнасці. Нічога такога. Заплечник толькі ёсць. Заплечник, што ў тебя? Нічога. Абсолютно нічога. Добра, нейкі бессэнсоўны дом. А, тут ззаду яшчэ. Ёсць крыху. Асноўная ідэя, чым мы займаемся, гэта мы, па сутнасці, як бы скончылі з гэтым актам, але можна рабіць дадатковыя квесцікі. І гэта мы і займаемся. Вось, мы зараз адправіліся на выспу з дэманамі, таму што тут можна папаляваць і развіць квест аднаго з персанажаў. Папаляваць на дэманаў у сэнсе. І, ну, гэта дадатковы досвед. Яно так варта. На жаль, пакуль нічога такога прям цікавага з імі не адбываецца. Тут бачна, што адбываецца канфлікт паміж дэманамі і чорным колам. Чорнае коло таксама вар'яты. Ні той, ні другой бок. Што дэманы, што цёмнае кола, гэта... А, божухна. А ты што такое? І гэтае дрэва, вось пра якое казаў той чал. Можа, мне варта пайсці далей проста, праігнараваць яго пакуль. У мне нешта ўсё больш і больш хочацца празмаўляць з адвакатам. Шмат целаў, бачыце? Прям жесть. Такі целаў. І далёка я ад кузні? Кузню яшчэ абысці. Дрэва ў цэнтры і блін, можа варта ўсё ж такі... Давайте празмаўляем з адвакатам. Просто з цёмным колам мы дакладна не дамовімся. Я і з дэманамі-то не вельмі жадаю дамаўляцца, а з цёмным колам яшчэ горш неяк. Усё, што я веду пра цёмнае кола, што просто жесть. Лепей з імі не звязвацца. Статуя. Ну-ка. The statue is a striking sight, a sizzling blue totem on a blood-red isle. Так, статуя, ну, поражае. Блакітны тотем на крывова-чырвонай выспе. Even stranger,
Яшчэ больш shard of дзіўна. polished iron peeks from under the statue's base. There's something hidden beneath this massive sculpture. Кавалак адпаліраванага жалеза, што яшчэ больш дзіўна, кавалак адпаліраванага жалеза выглядае з асновы гэтай статуі. Штосьці схавана пад гэтай магутнай скульптурай. Гімнал, які мы знайшлі, апісваў палаючага ахоўніка, падобнага на гэтага, спець мелодыю, напісаную ўнутры. Давайте пакуль не будзем. Я не памятаю, што за гімнал, адкуль мы ведаем гэта і што ўвогуле адбываецца. Таму я лепей схаджу да адваката, хаця бы трошкі пункты гледжання, скажам так, даведаюся таго, што адбываецца. Ты тут папрацаваць. О, добра, у яго рэчы ёсць. Вось гэта мы набудзем. Піксі даст, я памятаю, што важная штука, не памятаю навошта. Пустыя розныя штукі. Ладно. Ну і давайте ось прадметы, якія на продаж. Ён нам яшчэ і прыплаціць наверх. Цудоўна. Ёсць. Ты тут каб папрацаваць. Альбо ты тут для таго, каб пагандляваць. А у мяне шмат чаго паказаць. Я тут каб паразмаўляць. Спытаць дворфа, што это ён. Для рун? Вось для рун я разумею, што гэта тыя кропкі на выспе, на якіх руны былі адзначаны. Але што за песні, я не памятаю, аб чым гаворка ўвогуле. Я гандлюю, у цябе ёсць грошы, і у мяне ёсць тавары. Іншае не важна. Мне цікава на конт лагера, што тут адбываецца. Тебе падабаецца твой нос? Тады потом тады ты несу яго туды, дзе яму не рады. Был піксі для рун? Так. Ну там нешта такое было. Для паляпшэння. Для рун? Не, рун. Вітаю, Вячеславович, Даночка. Мы знаходзімся там, дзе мы павінны знаходзіцца. Нам сказалі... Нам скажуць, калі мы павінны знаходзіцца ў іншым месцы. Ладно. Ці гэта была мелодія дагэтуль? Што яна жадала? Твой сябра жадаў новую дамову. Жадала змяніць умовы. У нас есть дамова. Некаторыя кажуць, што яна паспяховая. Ну, у нас есть сделка. Некаторыя кажуць, што яна паспяховая, некаторыя кажуць, што не. А што ты об этом думаеш? Я не збіраюся з дэманамі тут дамаўляцца. Што ты, сабака? Я тут не для твоих костак. Трымайся ад мяне падалей. У нас няма носу, мы шкелет. Ну, але асаваць-то мы яго ўсё роўно можам куды не пажадаем. Даць навошта ён тут? Што тут такога важнага на этой выспе? Я насалоджуюся асяроддзем і адсутнасцю кампаніі. Пачухаць за вушкам. Калі ты цягнешся, плоть гончай змяняецца і фармуе новыя вострыя шыпы. Магчыма, не ў гэты раз. Добра, не пачухаць гэтага дэманічнага добрага хлопчыка за вушкам. О, тут куфар валяецца. Чмурэнна. Так, гэта адправляецца Іфану, гэта таксама адправляецца Іфану, гэта золата мне. А вось ён можа пагладзіць адвакат гэты кляты. Дэман, давай. Вочы яшчура чорныя, як адпаліраваны вугаль, поўныя, пустыя, абсалютна не маючыя святла. Маленькі лёд, быццам бы пакрывае надломленыя і лускія вакол яго рта. У цябе ёсць рэпутацыя адначасова за Malfeasance, я вось не памятаю, што гэта такое.
Перад тым, як ён працягне, вось гэта мы набудзем у яго адразу, а то мала ли, гэтая размова бойкай скончыцца яшчэ, мы ведаем, як гэта хутка у нас ідзе не так, не па плану. Так, зноў жа Pixie Dust. Няхай будзе. І я не думаю, што я жадаю сабе гэтую. З нашага боку. Мне, блин, новыя палачкі патрэбны, Лоіс. Давайте палочку набудем яшчэ. Ось так. Нормально. О, скрутки яшчэ ёсць. Набыць усе. Яны ўжо не так не такія дарагія. У першым акце яны хоць штосьці каштавалі, а зараз лухта. Абсолютно. А ў Baldur's Gate 3 у месяцовых вежах можна бурзіка з костак пачухаць. Ну, мне пытаецца залежыць ад настрою. Калі б бурзік з костак не хацеў бы быць пачуханым, ён бы не пачухаўся. Уяві сабе маё здзіўленне, калі табе заняло так шмат часу, каб дабрацца сюды. Я магу пабачыць, што міазма, якая ахутвае нашу выспачку, дакладна не спыняе цябе. І вось ты стаіш. Воплоці, можна так сказаць. І самы цудоўны набор карпускул я калі-небудзь бачыў. Я думаю, што ты не супраць узаемавыгаднаму дамаўленню паміж перамовамі паміж цывілізаванымі і джентльменскімі асобамі. Варыянт адказа Фейна. Нарэшце, хтосьці, хто размаўляе ў гэтай брутальнай мове з трошкі элегантнасцю. Узаемна, я ўпэўнены. Але я тут не для таго, каб дзяліцца прыемнасцямі. Наша сітуацыя трохі менш, чым ідэальная. Я тут прадстаўляю свайго гаспадара, каб прапанаваць табе просты абмен. Прапанова дапамогі за абяцанне дапамогі. Эпітомія цывілізаванай рэйкі просіце. Я не памятаю, што такое просіце. Ты і ён маеце агульнага ворага. Сіла паміж пачварамі бездані зрабіла наше жыццё адам, можна так сказаць. З таго моманту, як Святы Ордэн апусціў туман смерці супраць цёмнага кола і гэтых шаноўных істот лясоў. І з-за таго, што богі адмовіліся ад сваёй працы, магчыма, маглі бы дамовіцца аб агульнакарысным дамаўленні, які будзе выконваць абодва нашыя мэты. Сапраўды, я магу прапанаваць табе канал крыніцы, які ты так шукаеш у жэсце добрай волі. Ну, мы можем яго просто пайсці адразу забіць. Я могу захавацца. Я ждаю прям захавацца. Не на квік-сейв, а на вось гэтае захаванне. А мы не дамаўляемся з дэманам. Мы не збіраемся аб'яднацца з Калусам. Які дакладны адказ. Хуткі і ідыёцкі, але дакладны. Ну, добра. Я думаю, што мне ўсё яшчэ... Я буду ўсё яшчэ тут, калі ты пажадаеш змяніць сваё меркаванне. І ты дакладна зменіш сваё меркаванне, бога абуджаны. Я тады прапаную... Думаю, да чаго на кола пойдзем і іх забіваем усіх. Dark words should not sully those honeyed lips. Your attention... The elf's face I beg your pardon. Яны, па сутнасці, нічога гэтай дэманы не кажуць. You look into her eye. Go. Speak to the advocate. Окей. Паўсюль дэманы. А давайте карацей статуі тыпкаць. You might expect the hymn twines around the effigy like a fine thread.
Guardian burning bright with sourceful flame, abide the sacred call, reveal the godsless hall. Угу. Winged keeper, song doth bid you break. The priest shall scry the demon's lies, the chains await their captive. From stone to dust, from stone to dust. Like a charm. Ага, добра. І гэта адчыніла штосьці. А? Я не магу увайсці. Гэта выглядае як просто... А, вось. Статуя просто выбухнула. Blood and rot. No А? has ever graced this. Што гэта? Што я адкрыў? Мне ж нават нейкі квест не прасунуўся, нічога такога. Я не разумею, у якім ланцужку сюжэта я зараз і што мяне сюды прывяло. Просто на выспе даволі шмат чаго. Я павінен забіць адваката і здабыць анафену. Это меч, я так разумею. Привет, нават без нотатак ніякіх. О, дзённік. Дзень першы. Асаблівая асцярожнасць павінна быць прынята, каб упэўніцца у бяспецы сховіш. Дэманы, выглядае час ад часу, могуць прабіцца скрозь свае ланцугі. Калі такое урэшце рэшт адбудзецца, мы павінны не дазволіць ім збегчы адсюль. Рычагі, якія могуць адчыніць дзверы, павінны быць зламаныя. Яшчэ адна. Дзень 25. Ланцугі нарэшце... Ланцугі ўсё ж такі выглядае, што трымаюцца. У пэўны момант былі сумневы, але калоны зрабілі сваю працу. Ніводная душа не збяжыць з гэтага пакою. Яшчэ адзін. Дзень 14. Чым больш часу я праводжу тут, тым менш я ўпэўнены ва ўсім гэтым. Калі спыняецца... Дзе спыняецца дэман? Дзе ахвяра пачынаецца? Яны сапраўды не выглядаюць... Так. Ім дакладна не падабаецца, калі ім іх целу пагражаюць. Надышоў час. Не тое, каб шмат я магу зрабіць. Я магу толькі маліцца, каб гэтага хапіла. Няхай богі выбачаць мяне. Добра, а статуя? Рычаг ад механізму павыглядае так, што ён знік. Нема не зразумела дакладна, з якім можна яго адкрыць. Спрабаваць адрамантаваць. Там нейкі дворф. Я не думаю, што ў мяне нейкі рычаг ёсць. The crystalline artifact is both beautiful and robust, as pure as glass and as immutable as the object speaks once more. I'm Demon True, taken to Isle of Vaults, exorcised from host most dear. The priest, Sari by name, confined my soul to blade of glass and anathema, I'm called, but only halves before you. У архівах знаходзіцца клинок. У нас есть полова гэтага мяча, і клинок знаходзіцца ў архівах. The heirloom is silent one. Добра, ну як мінімум я ведаю, што гэта так працуе. Але гэту штуку мы не адрамантуем. Добра. У іншых можа быць штосьці ёсць. Атрымліваецца, проста ёсць 3 руны, 3 меткі. Але гэтыя дэманы ўсё яшчэ пад... Ну... Яны ўсё яшчэ не могуць вырвацца. Цікава. Это Ифану пойдзе, але ён дакладней будзе гэта апранаць. Цікава, цікава. Так, ты статуя. Зараз усе статуі пазносім. The blazing blue flames, the hymn twines around. Winged keeper, song doth bid you break. The priest shall scry the demon's lies, from stone to dust, from... Delusion of Greatness, вось он квест. Close, watching, but not for you, for master. Так, без конца обіцяння. 'Cause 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 'cause
Дзе вось? Так, добра. Гэта розныя дэманы, але мы не ведаем, што гэта ўсё значыць. То бок, ну, у мяне няма працягаў квеста. Просто ёсць квест гэта і ўсё. То бок я і не ведаю, я просто не ведаю, што я там прачытаў, калі дзесьці нейкую кнігу можа, і вось яно неяк звязана. Складана сачыць за такімі штукамі. Асабліва калі я зламаў статую, ведаючы нейкія гімны, якія невядома калі прачытаў. Мог быць дзе заўгодна ў гульні. Я нават не магу сюжэтна паспрабаваць ехаць за дзве рэчы. From stone to dust, from stone to dust. І тут таксама зламана. The lock mechanism seems to be missing. There is Мне не хапае рычага. Добра. Это дэманы, якіх стрымлівалі на выспе. Але гэта атрымалася. Можа быць, і ў гэтым зацікаўлены гэты адвакат, у тым, каб вызваліць гэтых чалаў? Давайте ў архівы сходзім. Мы атрымаем сабе анафему. Там меч. Тут шмат чаго на выспе ёсць. Тут наверх можна трапіць. Ну-ка, ну-ка. Іфан, зрабі мне паслугу. І ўсё? Да ну ладно. То бок такое месца і нічога пасабіла. Хоць якую бы штуку далі. Статуя, што цікава, статуя багоў не закранутая гэтым усім. Яшчэ першы Dragon Age успомніўся. Ну, такое месца падобнае. Думаю, што тэлепорт будзе на потым. Так, там ворагі наперадзе. Ёсць рахунак, што нам прыйдзецца зараз пазмагацца, каб просто падаследаваць далей. Сякера, рівера. Двуручная, адпраўляецца Іфану адразу. На продаж. Інструкцыя чорнага кола. Ліст пульсіруе, быццам бы мае сэрцабіцце і свеціцца слабым святлом. Дети бога короля. Бог-король? Что? Святары разбегліся, і дрэва хутка аддасць свае сакрэты. Знайшоў час, каб спусціцца на вежу... Пачалася бойка, пачытаў. Можна я пачытаю, калі ласка, до конца? Зараз там няхай ходзіць, я дачытаю. Час спусціцца на выспу чырвонага месяца. Дэманы будуць закрытыя, іх шлях будзе закрыты з-за тумана смерці. Але я ўпэўнены, што андэды сярод вас могуць будуць не мець ніякіх праблемаў трапіць туды. Альбо тыя, хто у каго ёсць магчымасць перажываць такія таксіны. Ідзіце, гэта ваше ожиданне і ваша справа. І падпісана толькі адной літрай. S. Што б ты не значыла. Ну да ладно. 15 ўзровень, сталкеры розныя. Якія прыемныя, чала? Ну гэта дэманы, толькі гэта больш нейкія дзікія дэманы. Так, гэта я зраблю. Кіну ўсім фізічнай брані. І выключу паучка. Так, хто у нас тут? Вось ты. Першая цель моя будзе. Так, этому фізічную броню мы разбілі, можем паспрабаваць яго прям дабіць. Пам? Амаль дабілі. Наткнем яшчэ астатніх. Можна, конечно, варта было перасунуцца перад гэтым, а таму на топе стаім.
Так. Ну-ка, приземляемся. Was it the death fog that got them, or something else? Есть -1 ворог. Уже. Абсолютно не спинить нас. Лоис. Давай-ка паскорым перасоўванне, і я адбягу трохі вось сюди. Собака ёсць, якому мы нічога зараз не зробім. Давайте просто захаваем гэтыя пункты дзеяння, спатрэбіцца на наступным ходзе. А, гэта ўсё ж таки дальнабойная. Я правильно зарабіў, што яго першага выносіў. Так, собака, я напал на Лоис. Добро. Собака, ты можешь нешта не тое рабіць? Ты можешь адсюль гэта неяк знікнуць, будь ласка. Давайте, Fire Whip. Бам. И ослепили собаку. И. Я тру то яшчэ. Сябе труцім, і собака яшчэ трымае сабе. Ау. Цудоўна. Так, альбо варта на гэтага сканцэнтравацца, альбо на сабаках. Сабакі маюць шмат фізічнай брані. Можа, не варта. Зато ўсё гэтага можна цудоўна настраляць. Не, давайте, вось, балістычны стрэл. Это павінна быць ачмурэнейшы просто. Бам! Палова здароўя. На жаль, не крыт. Але не блага. Добра. Блин, таго чела мы амаль забілі. Добіваем. Чырвоны прынц даў рады. І за чырвонага прынца просто падыходзім бліжэй. Так. Трэба палячыць усіх. Адзінае, што... Ну, я спадзяюся, гэта не закране. Давайте ланцужок лечэння. Ёсць. Тое, што патрэбна. Так, гэта сабака. Ён аслеплены і атручаны. Можа, варта на гэтым сканцэнтравацца тады. Шакаваны. Раз. І ухіленне на Лоис жа, каб яе не білі лішні раз. Эта собака не вельмі штосьці можа зрабіць, там што ён слепы. Так. Тут варта вось да гэтага прабівацца. Я магу неяк... Давайте яшчэ атруту кінем і сябе палечым такім чынам. О, идеальное место просто для рикошета, прям бам. Ачмурэнейшая. Як же мы их выносим? Як же усё добра ідзе, а? Зусім іншая справа. Блиц. Ось так. Пам. Просто разрываем их. Есть у нас нечто гэткае у одну цель просто ляснуть, не? Альбо без шансаў. Я просто не жадаю своих усіх зачапіць. А, не, почекайте-ка, ну... Блин, я на полуме спыніць, так? Давайте подойдем вот сюда. И ослепление ляснем. Вот и все. И он устане, ослепленный. И я просто займусь тем, что наткню остаток. Так. Собака, ты чаго? Чым бы тебе таким яшчэ дабіць? Дзе б так хоць неяк ударыць не сябе. Во. Я нормально помер. Все, готово.
цудоўна з выспай мы прям я не ведаю настолькі крытычна такая гіганцкая розніца зараз таго што адбываецца просто спакойненька бяром і чтобы якая бойка не была мы спакойненька ўсё выносім. Вось гэтыя чэлы кінжальчик, які нам не патрэбны. Уходзіць іфану. Это таксама іфану. Таксама іфану на продаж. Там нават яшчэ одно месца для статуі ёсць, вось там вось. Можна спусціцца. Але гэтае месца атрымліваецца тое, дзе дэмон вырваўся. Таму што статуі няма. На астатніх статуі ёсць. Рукі на інтэлект, але па сутнасці не тое, каб штосьці даюць ініцыятыву. Што ў Лоіс? Яшчэ менш, яшчэ больш бессэнсоўныя пачаткі. Няхай будзе ёй. Вось яны на андэды, але іх тут дэманы сустрэлі. То бок, па сутнасці, яны не толькі прарваліся ўнутр выспы. Усе гэтыя чэлы. Ну, частка іх дабралася, яны ж да дрэва там былі. Мне толькі цікава, чаму дэманы не могуць, калі яны так жорстка іх парэзалі ўсіх, чаму яны не могуць пазбавіцца ад рэшты. Іх, магчыма, нешта спыняе. Добра, давайте вось у гэтую спуск праверым. Выглядае як нескончанае сховішча. І што, яго што, ніколі не карысталі? Опанькі. Меч. То, дарэчы, варта кожную прям мелкую рэч правяраць. Круты меч, насамрэч. Прям круты меч. Ёсць адзін нюанс. Ён гэты самы двуручны. Таким чырвоным прынцыпам, што мне падаецца, гэта самы лепшы меч. Плюс таго, што ў мяне ёсць. А так правяраць кожную вазачку, таму што ёсць Lucky Find, Lucky Charm, і у нас ёсць верагодна знайсці прям нешта карыснае. Так, вось гэта. Зноўку двуручнік. Ну, вось шкада, мне бы аднаручныя. Просто двуручнік як бы шэпча, у мяне столькі двуручнікаў упадае, а вось аднаручных крутых не тое, каб шмат. Яны рэдкія. Калі гэтае сховішча, ну яно выглядае нескончаным, прям нескончаным. Просто якія сакрэты тут. О, тут рычаг ёсць. То бок, адзін рычаг у мяне будзе. Я б разабраў гэты рычаг, зняў. А не магу яго проста адчапіць нейкім там інструментам? Ну, малаверагодна, але гэта было бы лагічна, гэта першае, што мне прыйшло бы ў галаву зарабіць у рэальным жыцці. Вось рычаг, мне патрэбны рычаг, у мяне ў такім жа сховішчы ёсць яшчэ адзін дадатковы рычаг, проста забраць яго. Спадзяючыся, што у іх не унікальныя рычагі на кожнае сховішча. Проста яшчэ тады пытанне, навошта нам гэтае сховішча, у прынцыпе. Таму што ў ім ні халеры няма. Адзінае, што ім можа быць карысна, гэта вось гэты рычаг. Камбінаваць з чым? У мяне інструменты, можа, якія ёсць. Ремонтны молот. Я не здзіўлюся, калі гульня ў гэтым моманце нейкі сваю механіку выкарыстоўвае.
Ну, не, это не так працуе. Ну, тое, што я хуценька пагугліў, не, нічога такога няма. Я не магу яго дастаць. Адтуль, падаецца. Я, конечно, сабе крыху спойлернуў, але зусім крыху. Трэба спалучыць малоток і цвік, каб атрымаць крывы цвік. Ну, проста гульня не часта выкарыстае крафт. Ну, яна карыстае крафт, але, ну, тыпу, нейкія, у сваіх нейкіх спалучэннях. Вось, дзіўных трошки. Просто я бы не здзівіўся, што такое, о, мы заўсёды з усімі прадметамі ў сусвеце ўзаемадзейнічалі праз гэтыя, праз дыялогі, а тут зараз раптоўна, і мы павінны не праз дыялог гэта рабіць. Это архивы. Почекайте-ка. Это и есть архивы? Ага. Давайте-ка уважливость дадим Ифану. Опаньки. Дякую тобі, Ифан. Вітаю, Паладін, і вітаю Nine Ravens. Вітамчики вам усім. Кнігі на кнігах. Я не магу уявіць сабе шырыню ведаў, якія запісаныя тут. Тут павінны быць дзесьці павінна быць інфармацыя аб мячы. Разбітае лязо, там ёсць меч. Мне толькі патрэбна туды неяк трапіць. Я магу абскакаць, альбо, можа быць, адкрыць дзверы. Зараз разберомся. Так, дзённік архіварыуса. Цёмная прысутнасць набліжаецца. Няхай гэты дзённік паслужыць потым як манумент праўды рэдкага скарба ў сусвеце, які пабудаваны на хлусні. Хто бы гэта не чытаў, калі ласка ведаеце, мы толькі хацелі абараніць, ніколі не нашкодзіць. Ніякі святар, якога я ведаю, не будзе глядзець на тое, як нявінныя будуць пакутаваць. Выспа крывавага месяца — это асноўная мэтай выспы крывавага месяца было, каб абараніць Ревелон, каб ачышчаць і экзарцызмам займацца, каб ачысціць забруджаныя дэманамі душы толькі там, дзе мы можам іх знайсці. Не кожная ахвяра яе так проста ачысціць. Вау, 100 стрымаў стрык. Віншую, Паладзіну, віншую. Не кожная ёсць нешчаслівы, якім іх лёс заўсёды пакутваюць бясконца гэтыя самыя сасуды для дэманаў занадта упартыя, каб вярнуцца у план існавання, якія называюць сваім домам. І Лайонесса одна была з таких сосудов. Дева принесла эльфа, эльфа криничника, мага крыніцы принесла сюды. Яна была слаба, з шклянымі вачыма, маўклівая. Мы ўсе адчувалі прысутнасць, калі мы набліжаліся. Мы ведалі, што такая цемра ніколі не павінна быць выпушчана. Яна была бы выгнана у сховішчы разам з святаром, якому не пашчасціла яе закаваць. Але гэтага ніколі не адбылося. Дева спрабавала пабачыць, хацела, каб ахвяраваць сваімі братамі і сёстрамі. Ён выканаў экзарцызм на Эланесе самастойна, нягледзячы на нашы пратэсты супраць нашых малітв. І так цемра была выпушчана. Эланеса не выжыла ў гэтым экзарцызме. Але мне становіцца спакайней, ведаючы, што дрэва продак вырасце там, дзе яна пала. Для Девы, я не ведаю яго лёсу, я пабегла ў архівы, ведаючы прысутнасць, можа ніколі не дазволіць мне спець гімн і ўвайсці сховішча. Але я знайшла толькі адно. Там, дзе астатнія могуць быць, дзе знаходзяцца астатнія, я не ўпэўнена. І зараз я чакаю. Цемра хутка захопіць мяне.
Чтобы выспа крывавага месяца во што бы яна не пераўтварылася, ведаеце, што калісьці гэта быў храм надзеі і лячэння, малітва. Я малюсь, каб вы запомнілі нас такімі. Архівіст Блэйр Сідаў. Добра. Хтосьці той адсутнасць закидываў на Ай? Так, закидывалі. Наклад закидывалі. Рекенес і Хансмен. Закину ефану. Fireball. Так. Опаньки. Криогенний стазис. У меня такого, подається, нема, такої книжечки. Медична справоздача. Это был самый складаны выпадок, які сапраўды. Дэмон, які быў які прычапіўся да гэтай асобнай душы, карыстаўся боллю. Ён карыстаў боль. Не было такой колькасці пакутаў, які індывід мог перажыць, што не прыносіла бы дэману вялікае здавальненне. Урэшце рэшт было бяспечна і больш чалавечна, каб аддаць душу і дэмана ў сховішча. Яны літаральна толькі выганялі дэманаў. Яны не забівалі нікога. Яны пазбегалі, то бок, калі яны не маглі вылечыць чалавека, яны не забівалі яго. Яны ўсё роўна пакідалі, дэман заставаўся разам з чэлам. Гэта трошки гучыць як большай пакуты, чым могло бы быць. Так, Конституцыя, ініцыятыва ухілення. Это вельмі добрые. Конституція, ініцыятыва ухілення. Ну-ка. Можа быць. Яно ўсё одно і тое ж паказвае. Давайте падбяром, а потом разберомся. Калі дапамагаюць недастаткова нішую гульню абраў. Ну ўсё, трэба кідаць, трэба на нешта іншае пераносіць. Ладно, там яшчэ ў канцы паведамлення дзякую таму, хто дапамагаў. Так, книга. Onslaught. Давайте это отправим. Подберем, короче, потом разберемся. Сколько ж тут контейнеров, Нам приходится проверять их все. Потому что это шансы на додатковый лут. На предметики корыстные. Опаньки. Это для самонера. Ифану. Медичная справоздача. На жаль, яшчэ одна згубленая справа. Дэмон полностью аб'яднаўся з яго хастом, так што ўжо складана аддзяліць, з кім ты размаўляеш у любы момант. Delusions of Greatness. Мы вось інфармацыю аб тых сховішчах атрымліваем. Вось, перстоночак. Гідрасафіст. Перстонок гідрасафіста. Тое, што патрэбна. Лоіс. Адразу табе і это. Так. Выпадкі, якія немагчыма вылічыць, яны павінны быць, да іх ставяцца з вялікай павагай і асцярожнасцю. Гэта не так-то проста адправіць две душы ў сховішча. Так, две. Захопленага і святара, які будзе за ім прыглядаць. З гэтага жыцця ў наступную. Там душы павінны быць. То бок, калі памірае святар, там павінна душа яго застацца. У гэтым ідэя. Яны павінны заўсёды, то бок, святар застаецца назаўсёды з тым, за якім ён прыглядае.
У жыцці ён піша, ну, типу, жыве ў гэтым сховішчы і назірае, але ён потым памірае, і яго праца заставацца духам там назаўсёды. Настолькі яны былі адданыя гэтай ідэі. Брутальна. Колькі іх сытароў было? Ну, я так разумею, гэта была цэлая выспа сытароў і ордэна. О, легендарны персцёнак, аэротургіі яшчэ. Вау. Давайте гэта... Лоіс. Лоіс, табе пашчасціла на персцёнкі зараз. Так, это мы ўжо ведаем. Гэта... Дарэчы, трошки лепей. Ініцыятыва і крыты. Тэлекінеза менш. Ну ладно, тэлекінез у гэтым выпадку. Персцёнак. Гідрасафіста і аэратурга. Там персонак, які дае плюс 2 гідрасафістыкі. Мне прям шкада яго здымаць. Але па крыху хочацца ўжо пранаць, таму што дадатковую магічную броню атрымліваць. З нашага боку, є нармальная магічная броня. 770 неблагі варыянт. Просто, можа быць, трэба зняць усё ж такі і забыць просто. Таму што ўжо перавалівае карысць. Неяк. Давайте просто 2 персонка заменім. Без розніцы. Усё, 2 персонка замяніў. Усё, у меня персонки 15-го ўзроўня. 14, 15, 14, 14, 15. Вось, у яе гэтыя самыя палачкі старэлыя. Палачкі патрэбна нейкія ўзяць. Это, по-моему, былі. Так, вось гэта на фізічную броню даволі неблага. Блин, не тое. Я не бачу. Это посох, так? Не, гэта палочка. Што ён тут робіць? Так, яна адпраўляецца Лоіс. Трэба сабе рэальна там здабыць якія-небудзь палачкі на вялікую колькасць інтэллекта, і так мы кампенсуем тое, што няма гэтых самых. Ну, персонак гэта зняў. Ну, вось один можна. Можна гэта замяніць, напрыклад. Вось, палачка. Але мне падавалася, у мяне яшчэ одна ёсць. Ну да ладно. Я не бачу зараз. Працягваем далей даследаванне. Тут даследаваць і даследаваць. Ну просто літаральна кожная кніжачка, набор 100 кніг, ён можа даць мне прадмет, які на мой узровень. Адмаўляцца ад гэтага просто бессэнсоўна. Ну, яшчэ не спяшаецца таким. Я, типу, я шкелет, у мяне увесь час гэтага сусвету ёсць. Так. Не падаем. Давай. Медычная справадача. Ачыняючы кнігу, вы чытаеце апісанне спроб экзарцызма над дзіцём. Выглядае так, што сытары хутка не былі overwhelmed. Ну, карацей, пераможаны дэманамі ўнутры. У іх нават не атрымалася знайсці нават рэха дзіцячай душы. Угу. Ціхі як магіла. Ну, карацей, вось яны мае 3 ахвяры, і вось яна архівістка. А, яна ж павінна тут застацца. Это ж таксама яе праца атрымліваецца, правильно? Опанькі, і шчыт яшчэ. Не, на жаль, не такі моцны, як я хацеў. Хаця не, пачакайце-ка. Чырвоны прынц. Ну-ка, паглядзі. Ну-ка, ты паглядзі-ка на гэтую броню. На гэты шчыт. Дзе ён там? Чаму шчыт ідзе ў невядомую нейкую катэгорыю? Таму што я, блин, не чырвонага прынца глядзеў. 345. 2 канстытуцыі і супраціўленне. Так, плюс 80 брані яшчэ. І гэта з шансамі блока. Цудоўна. Шчыт яшчэ, кідок шчыта яшчэ больш пашкоджанняў будзе наносіць.
Так, ну, падаецца, я, як мінімум, калі не ўсё, то збольшага. Так, я гэты бок увесь праглядзеў. Што прям реально кожную патрэбна патыкаць. Так. Ладно. Ёсць. Ой, я F5 націскаў. Тут павінна быць душа сатаркі. Яна так сам... Ой, сатаркі, архівісткі. Вось яна ўсё яшчэ прыглядае за архівамі. The spirit urgently passes a hand across the spines, whispering each tome's title as she comes across it. Дух хутка прабягаецца сваёй рукою па гэтых каранях, ну, як аб боках кніг, шэпчучы назву кожнага тома, на які яна, ну, які яна датыкае, да кого яна датыкаецца. Не, яго тут няма, гэта немагчыма. Ты мой брат, дапамажы мне знайсці яго. У нас засталося не шмат часу. Падыграць і паказаць на паліцу. Тут ёсць копія духаў і спектраў. Вось там. Гэта не час для пранкаў, мой сябра. Эго доктара можа забіць нас усіх. Ён выпусціў цёмную прысутнасць на нас. Ён не павінен ніколі спяваць таймінг. Гімналы павінны быць знішчаны, не ведаю, што гэта такое. Але я не магу знайсці ніводнага тут. Ты павінен дапамагчы мне знайсці. Яе рука хутка носіцца па тамах, быццам бы піяніст грае на клавішах. Так. Наконт песні. Што адбываецца, калі яе спець? Ключ, вядома. Мелодыя, якая... Вось, карацей, гэта самая якраз таки песня, якую я адкульсьці здабыў, яна знішчае, вось пра якую яна кажа. Яна знішчае ахоўнікаў. How could I not notice their absence? Gymnals. Что такое gymnals? Gymnals. What is it? Ага, ну, карацей, гэта кніга з гімнамі. Ну, з песнямі. Вось такая штука. Наконт доктара. Магчыма, у цябе тэмпература, але я бы не здзівілася. Доктар Дева дакладна захварэў, каб рызыкаваць усім, што ён тут падбудаваў. А зараз маўчы. Тое пытанне збіваюць мяне, і ў мяне няма часу для размовы. Добра. Так... Добра. Выспа была знішчана, калі яны спрабавалі экзарцызм правесці над эльфійкай, і дэмон забілі ўсіх, вырвались тады. Экзарцызм пайшоў не па плане. Ну, добра. Як мінімум мы даведаліся новы... Чакайце, там новы дух? А, гэта археолага, які ўсё за мной ходзіць. Дарэчы, трэба ўсё ж таки разабрацца, што мне рабіць з гэтым археолагам, ён без конца проста за мной ходзіць. О, яшчэ пірамідка. Адпраўляецца да чырвонага прынца. Усё.
І кавалок клинка. The transparent artifact glimmers of its own Празрысты core, артефакт as if блішчыць conducting light from сам па сабе, быццам бы праводзіць святло з іншага сусвета, іншага плана існавання. Калі твоя рука набліжаецца да яго, ён дрыжыць і гаворыць. Твоя голова это самое карцей дёргаецца. Ты ведаеш гэтыя словы? Это мова дэманаў. Не шмат чула, каб ёй размаўлялі ўслых. Аб'яднаны як адзін. Минулое і бягучае забіта. Абсалют і выкупленне чакаюць тых, у каго шмат грахоў. Асцярожна глядзець. Это крыштальны клинок, выглядае па выглядзе аддзелены ад сваёй рукаяці. Гэта дакладна падобна на аб'ект, які вы атрымалі у сам Цюрей Тумб у грабніцы. Спробовать поразмаўляць. Аб'ект паўтарае тыя ж самыя словы, які ён распавёў дагэтуль. Яму няма чаго больш распавесці. Добра, 2 кавалкі у нас ёсць. Што нам з гэтым рабіць, невядома. Так, калі у іншых сховішчах павінны былі застацца яшчэ, то мы можам зараз пайсці і час у нас яшчэ ёсць, но у нас часу не шмат. Але гэта я зараз зраблю. Гэта можа апошняе, што я сёння зраблю. Стражытная кузня. І шляхі розныя. Блин, я могу нарвацца на нейкую бойку, мне падаецца. Стражытная кузня, што ты робіш? Так, а давайте паспрабуем скаваць гэты меч разом. Неправильная комбінацыя. Добра. Вартавы не прыйдзе, можа быць не прыйдзе. Дарэчы, тут таксама можа быць свой. Не? Няма нікога. Нікога жывога. Ну і мёртвага ў сэнсе. Акрамя археолага, які... Можна яго неяк адпусціць? Ён все за мной выходзіць і ходзіць. Што я з тобой зраблю? Зараз ён нормально з намі размаўляе. Being dead's not very special. I'm more impressed he can talk to me. Oh, involved is an interesting... Damn cursed armor. Who strings a pile of bones together and lets it... Empress paid me to dig up the bones of a dragon called the Devourer. Ага, ён пра цмок расказвае, якога яны выкапалі паглынальнік. Нешта як ключы ўзнясення. Я знайшоў, што яна хацела, яна зрабіла гэта ў браню, а потым, калі яна пранула гэта, пачвара пачала размаўляць з ёй. Мне падаецца, калі косткі пачынаюць размаўляць, лепей пакінуць гэтае месца. Але наступнае, што я даведаўся, я ўсяго-то душа прывязаная да пары абуткаў. Ёсць нейкі спосаб збегчы з брані? Добра. Ну, я штосьці яго квест таксама нешта туплю. Яшчэ што ў яго? Дзе ён тут? Усё ў сям'ю. У нас ёсць 2 кавалкі анатамі, гэта вось меч. Трэба аднесці іх Таркінаў. Броня Деваурера. Так, ну броня Деваурера яшчэ ў наступных актах будзе. Мы нават забіць яго не можам. Ну, дух мы можам забіць. Мы можам забраць яго краніцу, але гэта значыць, што дух памрэ. Ну, тыпу, зусім.
У сэнсе, што не застанецца душы і ён не адправіцца нават у зале рэха. Гэта яго натуральны шлях. Няхай будуць. І вось мы па колу абышлі зараз, а зараз я яшчэ адно сховішча праверу. Так, где там? Где там яна? Добра, што выпадкова мяне ў бойку не зацягнула нідзе. Потому что есть такая верагоднасць там у цэнтры чэлы. Так, давайте сховішча, якія мы адкрылі ўжо. Зараз праверым. Гэтыя статуі павінны быць ахоўнікамі дэманаў унутры. Так што тое, што я зараз знёс статуі, гэта дрэнна. Само па сабе. Гэта дадаткова яшчэ абарона. Але тут павінна быць душа, якая абараняе гэтае месца. Вось он. A trembling spirit wrings his hands, his eyes darting around the room. Дрэрчы дух скручвае, круціць сабе рукі, яго вочы скочуць па ўсім пакою. Яны спыняюцца на вас. Што вы тут робіце? Што вы жадаеце? Вы не павінны тут хадзіць. Вы не павінны заставацца. Сказаць, што мы не збіраемся нічому нашкодзіць. Вам не абавязкова хацеце нарабіць шкоды, каб нарабіць яе. Калі ласка, сыдзіце. Спытаць, як ён тут апынуўся сам. Яго рука трымціць, ён прачышчае сваё горло. Як святар я быў спакойны, но я быў цярплівы. Кляты дэман трымаў яго ў сваёй хватцы. Дэман паглынуў усё яго боль узамен на яго душу. Я ўпэўнены, што я магу толькі супакоіць дэмана, перамагчы, калі я перамагу маім цярпеннем яго боль. Я планаваў торчур, катаваць гэтага дэмана, пакуль ён не аддаў бы цела беднага чалавека. Я пачаў з простага, але яго крыкі пранзілі маё сэрца. Нават калі бы лячэнне магло бы выратаваць яго, у мяне не хапіла сілы і душы для гэтага. Так што я скусіў іншым. Я сказаў ім, што няма спосабу выратаваць яго. Я сказаў, каб яны запячаталі нас тут, там, дзе не можна шкодзіць нікому. Там, дзе я магу ахоўваць яго турму. Лепей адна душа будзе проклята, чым дзве. Ці ёсць спосаб неяк пазбавіцца дэмана, які унутры яго былога пацыента? Гэты дэман пітаецца болем. Толькі вельмі моцнае катаванне можа выпусціць яго на волю. І мне гэта не атрымалася. Я не мог гэтага зрабіць. Я адмовіўся рабіць такое, дазволіць сабе альбо маім братам выканаць такое барбарства. Калі у вас хопіць сіл на такую непабожную задачу, я не буду вас утрымліваць. Магчыма, вы маглі бы нанесці боль, якая неабходная, але гэта справа д'ябла. Мы зламалі рычаг ад дзвярэй, калі мы закрылі яго ўнутры, каб ніхто не паспрабаваў вызваліць яго. І неважна, што дэман сам па сабе не павінен быць выпушчаны. Жахі, які ён выпусціць на гэты сусвет, так адрамантаваць. Не хапае срэбраныя шахты. Ёсць кузня, дзе срэбра можна выплавіць. Гэта павінна дапамагчы. Так, у мяне было срэбра нейкія, сліткі тут былі. Я сабраў там 2 штукі. І вось, карацей, так, гэта вось тут чэл закаваны знаходзіцца, дворф.
Добра, ну паспрабуем разабрацца з дэманамі у наступны раз, у сэнсе заўтра. Мы, нагадываю, на гэтым тыдні і далей мы будзем праходзіць далей Divinity Original Sin 2 до самага канца. Вось у нас пакраху тут як бы скончваецца гэты акт. Ой, па сутнасці мы можам перайсці ў трэці акт, мы просто скончваем усе рэчы ў другім і потым пойдзем у трэці. У нас засталося літаральна дзве, ну вось, выспа даволі вялікая па памерах. І яшчэ ёсць, там я не ўпэўнены, там разваленыя землі, на якія квесты ўвогуле не вядуць, то бок там калі будзе штосьці, то можа быць просто набор боек. Ну не ведаю, можа быць штосьці там у выплыве. Але агулам як бы прасоўваемся далей, мы 15 ўзровень, ідзе справа добра, тут уже мне падаецца на ўсёй выспе, ну на ўсёй выспе, на ўсім узбярэжжы ў гэтым акце нічога нам ворагаў нармальных не засталося, мы ўсё спакойна павыносім. А на гэтым я з вами развітваюся, побачымся мы заўтра. У чацвер у нас Death Stranding 2, нагадываю, і ў чацвер мы будзем вызначаць, во што мы будзем гуляць у пятніцу. Я гляджу, хто у нас ёсць, і буду вас перадаваць далей. Так, гляджу. А я нікога не бачу, таму адправляемся мы да Радыё Голас. Вам я жадаю добрага дня. Я жадаю вам удала папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, удала вам адпачнуць. І да пабачэння.